Птушкі без гнёздаў. Успаміны Ларысы Геніюш. Гэгэнна. Чытае Зінаіда Бандарэнка. Доля людская відавочна даецца нам пры нараджэнні. Яе не абыдзеш. І канём не аб'едзеш, як кажуць у нас. Колькі разоў я ўжо магла ў гэтым пераканацца за свой век, так як і ў тым, што прадчуванні мае былі як верныя сябры, якія папераджаюць перад няшчасцем. Край, з якога я выйшла, і асяроддзе яшчэ былі цесна злучаны з зямлёй, прыродай, яе стыхіяй, паверамі і спрыяльнасцю такіх сілаў, якія падсведама адчуваюць толькі дзікія звяры і ў меншай меры хатняя жывёла, асабліва сабакі. Памятаю, мне ніколі не бывала сумна на бацькавым хутары Жлобаўцы. Я адчувала таварыства дрэў, раслінаў і матчыну прыхільнасць да мяне атуленага сутоннем, засеянага шырокага поля. Мне было цесна і сумна нават у невялікім гарадку Ваўкавыску, дзе я вучылася. Мне бракавала цёплай ласкі маіх нямых сяброў, шырокага поля, дрэў і жывёлы, не кажучы ўжо аб нашай сям'і, да якой я была да болю прывязаны. Я не знала, што выпадае, што трэба, што можна, што модна. Я толькі ведала і ў душы маёй цаніла тое, што я люблю. Болей за ўсё на свеце я любіла маіх бацькоў і радзіму, якую я разумела тады, як мой народ. Любіла вятры, зямлю, песні старыя, ціхіх сялянак, коні і маладосць. Гэта было даўно. Я ўжо 10 гадоў у Празе, у мяне хорошы муж і ўжо вялікі разумны сын, але сэрца маё належыць маёй зямлі, і яна мяне асцерагае. Ужо 3 гады, як няма мне спакою, дрыжу і лекачу, калі чую расейскую мову, а калі бачу савецкіх людзей у ваеннай форме, замірае мне сэрца, і хочацца быць там, дзе іх не відно. Аднойчы ішлі мы са знаёмаю чэшкай пані Тэскавай вечарам па Празе, і мне зрабілася раптам пагана неспакойна. Я ж затрымалася, не ішлі ногі. Аказалася, мы праходзілі каля савецкага пасольства, аб чым я нічога не ведала. Маё добрае поле было са мною, быццам шаптала. І так мы у Вімпэрку на граніцы Чэхіі і Нямецчыны. Мужа далі там на паўгода лекарам, звольніўшы з фабрыкі, на якой ён працаваў у Празе. Сын вучыўся ў чэшскай гімназіі і жыў на кватэры ўкраінцаў кушчынскіх у Празе. А я то пабуду ў Вімпэрку, то зноў еду да сына. Цяжка без мяне аднаму і другому. А з Вімпэрка як жа блізка да граніцаў свабоднага свету, где не крадуць людзей, где людзі жывуць, можа не багата, але свабодна, не баяцца ні ноччу, ні днём, нечага такога страшнага, чаго мне замірае сэрца і чаго сама яшчэ не разумею. Я не баюся, адвагі хапае мне і рашучасці ў жыцці. Гэта не страх. Я выжыла ў вайну, не скрывіўшы, не запляміўшы чысціні свайго беларускага сумлення. Гэта нешта горшае, нейкая непазбежнасць, як мукі і пекла яшчэ за жыцця. Муж прымае хворых у сваім кабінеце, а калі едзем да іх за Вімпэрк, у мяне заўсёды паяўляецца надзея, што ноччу пераедзем граніцу, і я пачынаю дыхаць лягчэй. Хочацца толькі, каб разам быў сын, а болей нічога не трэба. Гэта былі толькі мары. У мужа не было прадчуцця. У лекараў падобнага не бывае. Яны не паэты. 5 сакавіка 48-го года было мне страшна ўжо з самай раніцы. Я рыхтавалася да дня нарадзінаў маяго мужа, які 8 сакавіка. Замовіла яму торт у цукерні, на картачкі выбрала цукеркі і другія падобныя драбніцы, якія ён любіць, але нічога мяне не цешыла. Тая нейкая чорная непазбежнасць вісела надо мной, як хмара, паралізавала крокі. Нават малітва не прыносіла палягчэння. Не паспеў мне муж зрабіць нейкай заўвагі раніцай, як я горка расплакалася, і ён мусіў суцяшаць мяне як малую. Абед прайшоў спакойна навонак, але калі муж быў, я кожны дзень пасля палудня на працы, у касе хворых, мне ўжо было зусім пагана.
Што паўгадзіны аказваліся званкі то суседняй Квільды, прасілі, каб ён прыехаў, то пыталіся, калі ён будзе ў дома і таму падобнае. Была пятніца, я прыгатавала вячэру і першы раз падумала, што пост і адбіўныя катлеты, бульба і малако кіслае ці не грэх у гэты дзень. Пасля касы хворых у нас пачынаўся вячэрні прыём у сваім кабінеце. А пасля, калі ўсе адыходзілі, мы заўсёды разам ішлі да хворых на дом. У гэты дзень ісці было неабходна. Пару дзён ужо, як мы ездзілі ці хадзілі за Вімперк. Там памірала маладая жанчына, хворая на рак. Была яна пасля аперацыі і аблучэння. Заставалася ёй толькі даваць абязбольваючыя рэчывы, чаргуючы іх, каб лепш дзейнічалі. Хворая, яе муж, дзеці і радня чакалі нас як збавення. З хвілінай прыходу лекара ўціхаў жудасны боль, жанчына пераставала стагнаць. Яны самымі сардэчнымі словамі прасілі, каб мы прыйшлі. Мяне прасілі асобна, і я ім абяцала, што прывяду мужа. На гэты раз яшчэ болей было трагічна, не адыходзіла ўжо мача. Пасля уколу, як звычайна, стала лепш. Муж хворы папрасіў нас на пару слоў сакрэтнай размовы. Мы выйшлі на двор. У гарах адчувалася вясна, блішчэлі ў месячным святле лужынкі, неба было ў зорах, было амаль цёпла. Чалавек той абапёрся аб вушак дзвярэй, паважны, змучаны, бледны, і сказаў мужу прыблізна тое: «Я несказана кахаю сваю жонку, але я не магу бачыць яе ў жудасных мучэннях. За яе хваробу ў мяне нарыў страўніка, упадак сілаў, пахварэлі дзеці, дык я прашу вас, доктар, зрабіце так, каб яна болей не цярпела, дайце ёй укол, каб сцішыўся боль назаўсёды». Муж паглядзеў на яго паважна і сказаў, што такога не зробіць. «Чаму?» — глуха нейк здушана спытаў чалавек. «Таму што я прысягаў», — адказаў яму доктар. «Дык жа людзі дабіваюць жывёлу, калі яна так церпіць. Няўжо ў вас няма літасці?» 1 мільённая за тое, што сяння ноччу нехта знойдзе супраць рака лек, і дзеля гэтай 1 мільённай я не сраблю таго», — спакойна адказаў муж. Мы абяцалі ім заўтра як найхутчэй вырвацца да іх, каб прынесці канаючай палёгку. «Прыйдзе», — запэўніла іх і я, калі з гарачай просьбай звярнуліся і да мяне. Ледзь ужо я вяла мужа дамоў. Ён быў змучаны, хранічна нявыспаны і таксама рабіўся нервовы. Ясна блішчэлі зорамі неба і чарнела зямля ўжо зусім без снегу, але яшчэ без травы. Нявесела прайшла вячэра, якую муж еў адзін. Я зноў нечаму пачала плакаць. Была ўжо 11 гадзіна вечара. Некалькі дзён, як я рвалася ў Прагу. Там была рэвалюцыя, і я дрыжэла за сына. Муж увесь час супакойваў мяне, тэлефанаваў сыну і не пускаў мяне ў Прагу. Сына мы пакінулі на апеку хорошаму чалавеку, пану Крыжабаносцы, і можна было думаць, што ён не пакіне хлопчыка ў гэты неспакойны час. Аднак я якраз цяпер, у 11 гадзін вечара, узбурылася ехаць да сына і з плачам пакавала чамадан. Дарма было мяне спыняць. Надзеўшы кароткую зграбную шубку, у хустачцы і лёгенькіх туфлях, я выбегла на вуліцу, каб дастаць у нашага знаёмага мясніка крыху каўбас ці мяса, бо ў Празе з гэтым было яшчэ трудней. Не паспела я адысці ад дзвярэй, як падышоў да мяне чалавек і папрасіў, каб я нікуды не хадзіла, што так трэба. Я са здзіўленнем сказала яму адступіць ад мяне, што ніхто не мае права мяне затрымоўваць. Па вуліцы праходзіў нейкі мужчына. Тады гэты паклікаў яго, каб той памог затрымаць мяне. Мужчына ўцёк бягом. Я сказала, што паклічу мужа. Калі той тып забараніў мне гэта рабіць, я падышла да сцяны дома і плячом націснула званок нашай кватэры. Муж выйшаў. Мы займалі першы паверх дома, над намі жыў нехта другі. Чалавек, які запыніў мяне, пайшоў з намі, гаворачы, што ён тут не адзін, што яны ўжо прыходзілі і цяпер яго калегі ў кафэ побач і зараз да нас прыйдуць.
Я падышла да тэлефона і паклікала міліцыю. Тады чалавек устаў і паказаў нам нейкія свае паперы сышчыка ці некага падобнага. Нам зноў пазванілі. Муж адкрыў дзверы, і ў хату ўвайшло яшчэ 6 чалавек. Яны сказалі, што мы арыштаваныя, і загадалі нам аддаць ім паперы і зброю. Я паказала ім на гору шпрыцоў і іголак, якія мне трэба было яшчэ прыгатаваць да заўтрашняга прыёму, і сказала: «Вось вам зброя лекара, якой яшчэ хочаце?» Муж разгубіўся. Бедны, ён лепей, як я, ведаў жыццё і чуў аб гэтай нечалавечай сістэме. І вам не сорамна? 7 чалавек на аднаго слабога, запрацаванага, змучанага доктара, прадаўжала я сваё абурэнне. Робячы збольшага вобыск, яны паяснілі нам, што вобласць цэлы дзень старалася нас апраўдаць і выратаваць, але не далі рады. З Масквы прыйшла тэлеграма, і саветы зажадалі нашай выдачы. Чэхі былі, паводле іх слоў, бяссільныя. Мы апрануліся, і нас павялі ў суд, где запісалі нашыя персаналіі, а пасля пад назорам стражнікаў у вязніцу, якая мясцілася ў старой вежы старыннага вімперскага замка. Пару дзён як з гэтага замка скочыў і забіўся нейкі інжынер, калі яго прыйшлі арыштоўваць. Быў праў. Надзірацелі ў вязніцы гулялі ў карты. Ад кампаніі аддзялілася жанчына вагой не меней як 120 кілаграмаў, забрала маю сумачку і ўсё з кішэняў і пачала мяне абыскваць. Муж быў лекарам і ў гэтай вязніцы. У бруднай, зялёнай ад плесні камеры на памосце, пакрытым мятай саломай, сядзелі 2 маладыя немкі за пераход граніцы, бо ж тая была тут побач. Я села і толькі цяпер усведаміла сабе ўсю трагедыю адзінокага свайго дзіцяці ў гэтым горадзе і ў гэтым народзе. Болей ужо ні аб чым думаць я не магла. Ды нагул я не думала, здаецца. Я то замірала, то зноў адмірала з болю, з нейкага фізычнага адчування той чорнай прорвы, у якую кінуў нас мой безгранічны, бескампрамісны патрыятызм, доля народу, жыць для якога значыла канаць зажыва ад палякаў, ад расейцаў, ад немцаў. На гэты раз давялося ад чэхаў. У спалучэнні з магутнай пераможнай дзяржавай усходу яны даўно забыліся аб гуманных ідэалах Масарыка і ахвотна бралі на сябе ролю паслугачоў крывавага Сталіна і яго сістэмы. Выняткаў было нямнога. Заробак і наогул грошы для іх велічыня, перад якой зусім натуральна адступаюць усе прынцыпы. Назаўтра прыняслі мне ў камеру з кватэры маю невялікую біблію на тонкай паперы, але чытаць нічога я не магла. Немачкі пайшлі памагаць тоўстай надзорцы, а я глядзела праз закратаванае в акно, здавалася мне ў бок граніцы, где былі людзі, якія маглі выратаваць нашую сям'ю, калі б, едучы да хворых, мы заблудзіліся і пераехалі іх граніцу. Лёс нам відно наканаваны зверху. Я прыпомніла сабе, што за Беларусь цярпець трэба, і калі прыйдзецца, трэба памерці, адступаць і каяцца нельга. Гора нашага народу непамерна большае ўжо вякі. Нехта прыходзіў нас адведаць. Была між імі і хворая немка, якую лячыў муж. Гэта мяне асабліва ўзварушыла, бо ў імперку іх было мала. 8 сакавіка прыняслі нам торт, які я раней заказала мужу. Калі нас вывелі на двор на прагулку, муж сказаў, што ён мала думае, што ўсё яшчэ спіць пасля лекарска-бяссонных начэй і папярэдзіў мяне, што цярпенне наша зацягнецца. Мяне паклікалі да надзірацеляў і далі паперу і пяро, нарэшце напісаць сыну. Я пісала спакойна, але ўсё ва мне енчыла з гора. Вечарам на дзень мужавых нарадзінаў прыняслі ў нашу камеру пару бутэлек віна з нашай кватэры і торт. Прывялі туды мужа. І так, седзячы побач, у прачуванні даўгой, мужавечнай разлукі, з думкамі аб сваім няшчасным дзіцяці, мы разам з надзірацелямі, тоўстай бабай і немачкамі аславілі гэты дзень.
Муж трымаўся, я таксама старалася не падрываць яго сілу сваім пярэпалахам з нашага адчайнага сапраўды становішча. Нас выклікаў чэшскі суддзя, чаго ўжо не памятаю, толькі запомніўся мне яго абыякавы амаль варожы твар. І я не ўтрымалася, каб не сказаць яму, што паэтаў не воляць толькі паганыя народы і маладушныя людзі. Тады ён крыху запрытомніў са свае тупасці, але даў мне пазнаць, што ён толькі нямое сляпое прыладдзе ў славянскіх руках вялікага руска, на якога спадзяваліся і маліліся ўжо некалькі пакаленняў яго недальназоркіх продкаў. Так пачынаўся канец гасціны чэшскага народу да бяздомнай і бяздольнай беларускай сямейкі, усіх добрых адносінаў нашых чэшскіх сяброў і вялікага грубага прыніжэння, якое там адчувалі ўсе, хто не гутарыў чыста па-чэшску да вайны, у вайну і пасля яе. Вялікадушнасць у палітыцы свомае толькі сапраўдным народам. Чэхі глядзелі перадусім выгады на бліжэйшага дня. Прадаць для іх нават зусім невінаватых людзей было ўжо не нова. Усе гэтыя дні ў бязмежным уласным горы прад вачыма стаяў мне твар той жанчыны, што канала недзе без помачы ў муках. Ніхто за тую ноч не знайшоў лекаў, каб яе ратаваць, і ніхто не памог ёй абязбольваючым уколам. У параўнанні з яе доляй наша не была яшчэ самай горшай. Калі вялі мяне да суддзі, я прыкмеціла, як надзірацель валачыў наверх нашую машынку да пісання. Значы, ўжо раскрадалі кватэру. Былі там рэчы крыху маёй біжутэрыі, кніг і навакупленыя мужам столікі і медычныя інструменты, і шафкі для ўласнага кабінету. У пакоі ляжалі недакончаныя акварэлі і мае рысункі алавікамі, мікраскоп, крыху мэблі, пасцелі. Машынку і пару болей вартасных рэчаў суддзя дазволіў перадаць знаёмым, рэшту, здаецца, раскралі. Гэтага назірацеля я бачыла, калі нас перавезлі ў горад Пісак сярод зняволеных. Ён прадстаўляў уладу, належаў да народнага выбару і шырока карыстаўся ёю. Як многія тады, гэта значыць, краў, што траплялася, і гвалтаваў нямецкіх дзяўчат, якіх арыштоўвалі за пераход граніцы. Адну маладзенькую пакалечыў прытым, так і дастаўся ненадоўга за краты. Быў гэта грубы, агідны чалавек, як і ўсё, што ў той час наверх выплывала. Чэхі стараліся дараўняць свайму настаўніку ўсходу ў метадах змагання за камунізм. На 9-й дзень павялі нас канвоі праз Вімперк да цягніка. Нас адвозілі ў Пісак, у вобласць. Людзі глядзелі на нас са спачуваннем. На адной з астановак шумна было на пероне. Адзін з канваіраў выйшаў і, вярнуўшыся назад, з болем апавясціў нам, што іх улюбёны Ян Масарык, міністр замежных справаў Чэхаславацкай рэспублікі, выскачыў з вакна. Стала жудасна. Нядаўна яшчэ ён гаварыў, што не можа для іх быць усход і захад, што для яго народу усход, захад, поўнач і поўдзень такі цяпер жыць не мог. Старэйшы канвой задумаўся, малодшы сядзеў і плакаў. Гэта горы, як у 38-м годзе, сказаў ён, і, паглядзеўшы на нас, пачаў пераконваць нас, што будуць старацца не выдаць нас, што таму і вязуць у Пісак, бо маюць надзею яшчэ ратаваць нас. Нейк іначай адразу павязлі б на граніцу. На станцыі ў Пісаку канвоі спынілі гутарку з намі і строга загадалі ісці наперад. Вуліцы былі з вясны яшчэ шэрыя, пустыя, час быў перадвелікодны, і на сценах дамоў красаваліся плакаты, на якіх вялікімі літарамі было напісана «Гэгенна». Гэтыя плакаты як бы віталі нас прадказаннем нашага лёсу наступных гадоў. Для нас сапраўды пачалася Гэгенна.
Вязніца ў Пісаку была ў старым мураваным кляштары над самай рэчкай Атавай. Дзень і ноч шумеў там вадаспад і жудасна вішчэлі чайкі. Здаецца, яшчэ сянне чую іх безнадзейны піск і адчуваю холад і сырасць неапальваных камераў старыннага муру. Мы былі першымі вязнямі новай рэвалюцыі. У камерах сядзелі пераважна людзі, суджаныя за акупацыю. Былі гэта хворыя, знасілаваныя савецкімі салдатамі немкі, былі і чэшкі. Як аказалася пасля, былі гэта згорклыя, злыя, завіслівыя жанчыны, якія рады даносілі адна на адну і падлізваліся начальству. Асабліва непрыемнай была великая маладая немка Ольга, хітрая, двудушная. Былі сімпатычныя бабкі, гэта сялянкі. Сядзелі яны за тое, што добра самыя не ведалі, немкі яны ці чэшкі. Адна з іх, засуджаная на 2 гады пані Доўлюва, цесна са мной падружыла. У адным канцы будоўлі быў касцёл, і мы з ёй ахвотна аб гэтым гаварылі. Яе дарослыя сыны не забываліся аб маці, толькі што з нашым прыходам у вязніцу забаранілі перадачы. Зрабіў гэта нейкі начальнік пан Гоўска, якому здавалася, што вязні добра выглядаюць. Пані Доўлюва першая падышла да мяне, калі мяне амаль без памяці ўвялі ў камеру. Калі нас прывялі ў Вастрог і здалі надзірацелю, ён зароў на мяне такім дзікім голасам, як ніхто ніколі ў жыцці. На гэта якраз прыехаў Юра з панам Кржыбаноскам, якія, не застаўшы нас у вімпэрку, ехалі следам за намі. Падвялі мяне з мужам да кратаў, за якімі вонку яны стаялі. Я, не могучы вымавіць слова, апусцілася на калені, здаецца, плакала і шаптала, каб сын дараваў нам свой сірочы лёс, на які мы яго пакінулі. Хлопчык быў бледны, але спакойны. Здаецца, гладзіў мяне ручкай, працягнутай праз краты. Ежы, якую ён нам прывёз, канвой узяць не дазволіў. Амаль непрытомную завяла мяне надзорка ў пакой, где раздзела дагала, шукаючы агнястрэльнай зброі ў складках цела, і так пасля кінула ў камеру, паказаўшы мне жалезную койку ў кутку. Я ўпала на калені, і ў душы маёй былі Бог, сын і боль, і страшное нейкае тупенне, бы правал памяці, які ўжо аддзяляў мяне назаўсёды ад учарашняга дня. У тую хвіліну і падышла да мяне хорошая старушка. Малодшыя жанчыны-вязні хадзілі мыць бялізну і вадзілі іх на іншую працу ў горад, а старушкі, нясуджаныя яшчэ, як я, дзерлі пер'я за даўгім дзеравяным сталом у пустым і амаль ледзяным пакоі. Вясна ў вязніцу пранікала паволі. Тоўстыя муры баранілі ёй доступу да нашых камераў, і мы ўсе вельмі мерзлі. Ложак быў цвёрды, рабрысты, і посцілка, якую мне далі, акрывацца халоднай і жорсткай. Манастыр гэты меў 2 паверхі, на якіх былі нашыя брацці-мужчыны, і вечарамі стуль раздаваўся часам неймаверны роў надзірацеляў, з якіх асаблівым зверствам да людзей вызначаўся нейкі зоўбык. Вызначаўся ён і спецыяльнай нянавісцю да маёй асобы. Кляштар меў вялікія хады ў падзямеллі, па якіх, казалі жанчыны, ходзяць начамі цені павешаных немак і немцаў, і таму так равуць надзірацелі і енчаць зняволеныя жанчыны, якіх за нейкі праступак, а то і без, валакуць туды ў карцер. Ночы былі даўгія, без сну. Лёс Юры і яго дзіцячы тварык неадступна ўсю ноч пры мне, а хлопчык вырас і спаважнеў. Ніколі не плакаў падчас гутаркі з намі. Усе, начальства і зняволеныя, ведалі яго і захапляліся хлопцам. Бывала, пытаецца: «Ці ты пішаш, мама?» Кажу: «Не». «Дык што ж ты, мама, нельга зарываць біблійных талентаў у зямлю?» Альбо паглядае на гадзіннічак і расказвае, што мае сустрэчу з нейкай дамай, з якой трэба яму абгаварыць справы, якія датычаць нас. А вечарам павінен зрэвізітаваць польскага віцэ-консула, які быў у яго і паабяцаў яму апеку над ім і нашаю справай. І так адыходзіў адзін у чужым горадзе і народзе. Калі нас прывезлі ў Пісак,
Дык следователь адразу на другі дзень прачытаў нам акт абвінавачвання, на падставе якога саветы зажадалі ад Чэхаславакіі нашай выдачы. Тут я жудасцю даведалася, што мы з мужам военныя злачынцы, паводле той красамоўнай савецкай паперкі, амаль адказныя за ўсе падзеі вайны і яе пачатак. Гэта было нешта так несуразнае, што нельга было не засмяяцца, цэлы час выступаючы супраць гітлерызму, усімі сродкамі, усей сілай свайго пера я спакойна глядзела на гэту хлусню, бо што ж на мяне не чаўплі б, напісанае мною ў суровыя гады заставалася як дакумент майго дзеяння. Пасля толькі я зразумела, што падобныя метады яны стасуюць пераважна да ідэёвых людзей, да тых, хто памагаў немцам нішчыць беларусаў, яны адносіліся куды лагадней, давяралі ім, ставілі іх у лагерох дзяржымордамі над намі, даносчыкамі. Гэта была публіка, адпаведная ім па духу і метадах здзеквання над людзьмі. Абвінавачванні былі настолькі беспадстаўнымі, што мне захацелася проста абсмяяць іх, і я напісала заяву ў вобласць, выясняючы, што ўсё гэта хлусня, і калі, як заявілі чэхі, мы не мелі ніякай віны па чэшскіх законах, а самыя былі чэшскімі грамадзянамі, дык як жа і па што выдаваць нас чужой дзяржаве? З вобласці мне адказалі, што яны некампетэнтныя рашаць гэтую справу, падалі поўны тэкст савецкай тэлеграмы ці тэлефанаграмы аб нашай выдачы і парадзілі адклікацца ў вышэйшую інстанцыю, здаецца, у найвышэйшы суд, што я, не чакаючы, і зрабіла. Бедны мой муж сох без перадачаў, без папяросаў, і надзоры здзекваліся над ім, а я тым часам выясняла ў меры магчымасці справу нашага лёсу. І адказ прыйшоў. Гучаў ён больш-менш так. Значыць, калі мы з'яўляемся грамадзянамі Чэхаславацкай рэспублікі, а паводле чэшскіх законаў няма ў нас віны, нас трэба звольніць і заплаціць нам адшкадаванне за бяспраўнае зняволенне. Я гэта прачытала, вачам не веру. Як усё талкова. Пераслала паперку мужу. Надзоры пачалі віншаваць нас з надыходзячай свабодай. Але саветы, прагныя найбольшай колькасці ахвяр, нейкім чынам змусілі чэхаў патаптаць свае законы і выдаць нас. Недзе нават камуністы чэшскія не згадзіліся бяспраўна адабраць нам грамадзянства, і вось даручылі гэта маленькім прахаціцам. Як жа было сумна расчароўвацца. Жаль мне было сына. Але жаль і мужа. На мае просьбы уцячы на захад ён цвердзіў адно, што ён сацыяліст і гэтак далей. А калі ўжо не знаходзіў аргументаў, дык проста заяўляў, што амерыканцы ядуць адныя кансервы, а ён іх не любіць. Часта пасля ён сабе ўспамінаў тыя амерыканскія кансервы, калі ў пісак улупіў чорную бульбу, ды аблізваў цвярдога селядца, якога некалі бачыць не мог. Расказваў, як аднойчы давалі яму праз кармушку селядцы для камеры, а ён ніколі іх не трымаў у руках, і яны яму вываліліся на падлогу. Калі прыязджаў Юра, і мы крыху з сабою размаўлялі, дык я ўсё пыталася, як ён есць. А ён у мяне пытаўся, як я сплю. Непрывычная я ў жыцці да выгодаў, але адно, не магу на цвёрдым спаць. Пасцель моя мусіла быць мяккая, чыстая, найлепш на сетцы, а столькі гадоў давялося мучыцца на нарах. Падушка са стружак і ніякага прасцірадла гадамі. Аб сыну я забывалася толькі тады, калі засынала, і то клапатліва і асцярожна, нехтаю ў сне уводзіў мяне у кола яго зацікаўленняў і адзіноцтва. Я адчувала амаль усю бездапаможнасць яго ў жыцці перад змяінай, найпадлейшай хітрасцю і тактыкай ворага. Можна было толькі верыць у вышэйшую сілу і спадзявацца на Божую дапамогу. Мы былі як у пашчы льва, і я лічу цудам, што клыкі ворага не заціснуліся на нашым горле. Юра часта прыязджаў у той пісак. Часам глянеш на твары надзораў,
з нейкім лагодным чалавечым усмехам, і адчуваеш, што гэта дзіця зноў тут, і чысціня яго, і глыбіня болю перамяняе над сэрцы ворагаў. Часамі бывала трагічна. Памятаю, як аднойчы пасля адсуну Бэныша новы прэзідэнт Чэхаславакіі Готвальд адзначаў сваё прэзідэнцтва амністыяй для вязняў. Хлопчык пагутарыў з намі. Надзорка дазволіла яму перадаць мне пакетик з амерыканскім сняданнем з варункам, што я яго з'ем пры ёй. Ён быў рады, ручкамі, цераз краты выціраў мне слёзы, а сам ніколі не заплакаў. Быў мужны, але, як аказалася, толькі пры нас. У той дзень якраз адпушчаў Готвальд сваіх больш-менш аднадумцаў, і малы хлопчык стаяў ля сцен вязніцы, дарма шукаючы вачыма між выходзячых сваіх бацькоў. Жанчыны з мае камеры вярталіся з працы і бачылі, як адчайна плакаў ён, адзінокі, бедны каля той вязніцы, дарма там стоячы да позняга вечара. У міжчасе, ведаючы, што нас ратаваць немагчыма, кум наш забіраў хлопчыка ў Польшчу. Мы падпісалі даверанасць, што аддаем сына пад яго апеку. Перадаў ён мне зажатую ў пальчыках маленькую фігурку святога Антонія, калі прыйшоў развітацца. Было крыху лягчэй, што адвозяць яго ў Польшчу. Здавалася, там ён хутчэй выратуецца. На сабе мне не залежала, я была гатовая прыняць самыя страшныя цярпенні, якія моўчкі прымаюць змагары за сваю радзіму. Няведама па што і за што ўпляла доля ў гэтае цярпенне і майго мужа, і гэта было мне балюча і непрыемна. Калі людзі ад'язджалі на захад, ён упарта цвердзіў, што ён сацыяліст, і яму будзе добра пры новай уладзе ў Чэхах. Тое ж думалі амаль усе чэхі, а мне замірала сэрца з жудасных прачуццяў усходніх Асвенцімаў, где места печаў спальвалі людзей палярныя маразы, здзекі надзораў адпаведных свайму палітычнаму рэжыму, непасільная праца, амаль забарона лістоў, пісаць 2 разы ў год і чвэрць стагоддзя пакарання за патрыятызм, што чалавеку нагадвала смерць за жыцця. У Пісаку ніколі не было палітвязняў, дык і бібліятэка вязніцы была прыстасавана для абмежаваных праступнікаў людскіх законаў. Не магла я чытаць тых убогіх абмежаваных раманаў са слашчавасцю мінулага веку і аднойчы сказала гэта мужу пры сустрэчы. Суддзя, які прысутнічаў пры нашай размове, такі закон, прыслаў мне ў камеру пару цікавейшых кніг, між імі томік паэзіі Бадлера. Мая ўвага спынілася на вершы, где адыходзіць карабель і людзі адплываюць ад сваіх назаўсёды. Не памятаю слоў, але верш гэты прадказваў маю долю нечалавечна жудасную, бязлітасна адзінокую. Надышоў дзень, калі падліза немка Ольга, няшчасная дзеўчына і адумысловы стукач, пранюхала недзе ў начальства, што мяне адвязуць, каб выдаць у рукі расейцам. Гэта ўжо адчувалася, і я была даволі спакойнай. На выратаванне не было надзеі, трэба было ісці насустрач усяго, што векамі нёс расеец няшчасным сваім суседзям, мала уступаючы свайму сябру па духу Адольфу Гітлеру. Увесь ператварыўшыся ў плаза, поўзаў цяпер расійскі народ ля клятых сталінскіх ботаў, ліжучы падэшвы вялікага крывапіўца і прадаючы на мукі безліч сваіх братоў. Не кожны 13 тут быў юдам, і не кожны 5. Я мала памылюся, калі скажу, што юдам тут быў кожны другі. Не маючы магчымасці чэсна жыць, мець нармальныя варункі існавання і росту, расеец меў адзін шлях выбіцца над узровень другіх рабоў. Ён даносіў з пялюшак і з пялюшак хваліў, не думаючы страшных тыранаў чалавецтва, якія натхнялі нянавісцю да Бога і чалавека сваіх грамадзян і сталіся прадцечым самога фюрэра ў сэнсе злачынстваў. Паняцце «чалавек»
на ўзровень якога ўзняло нас хрысціянства і дасягненне людскога розуму, дзіка бурылі частку Божага твору, ператвараючы ў шрубку пякельнай сталінскай машыны, папераджаючай печы Асвенціма і колькасцю ахвяр, перавышаючы іх. Не пратэставаў ужо амаль ніхто. Усё было аберуч, вынішчана самымі расейцамі, а хто і сказаў слова супраць, дык сказаў яго толькі раз. Другі раз нікому не давялося, бо такіх хапалі, судзілі і засылалі ў пустыні, где ўсё, пачынаючы ад клімату, было прадумана прыстасаваным да масавага нішчання людзей маральна і, безумоўна, фізычна. Вось што мяне чакала. Яшчэ зацемна прыйшоў па нас канвой. Меў загад весці нас з закаванымі рукамі, аб чым нас папярэдзіў, але нечаму зрабіць гэтага не змог, хоць я і не пратэставала, бо ж якая розніца, калі гутарка датычыць фанатыкаў. Ішлі мы, несучы свае мяшкі, і я ступілася па дарозе. Трэснуў мне напалову абцасік маяго туфля. Так ён там і застаўся чэхам на ўспамін аб славянскай гасціннасці. Вязлі нас цягніком, людзі ўзіраліся на нас, часам абыякава, часам варожа. Ян Масарык даўно ўжо спачываў на могілках, і яго былыя падданыя шукалі цяпер другіх шляхоў да сыцейшага існавання. Мы з мужам маўчалі. Канваіры былі каменныя, няветлівыя. Калі муж папрасіўся выйсці, і адзін з канваіраў яго павёў, дык другі нейк па-чалавечы на мяне глянуўшы сказаў мне, што так, як я, сільнейшая духам ад майго мужа, ён хоча прыгатаваць мяне на тое, што нас вязуць дзеля выдачы саветам. Ва мне ўсё зледзянела раптам. Гэта ўжо была нагая суровая праўда, прадступаючыя пад самае горла крывавыя сталінскія кіпцюры. Я не заплакала, я проста скамянела, і нейкі прыліў адчайнай адвагі ахапіў усю маю асобу. Я адчувала, што іду на няроўны бой. Я гэты бой успрымала без капелькі страху ў сэрцы. Упарта адганяла толькі думку аб сыну. З гэтым болем я не справілася ўсё жыццё. Памалу я прыгатавала мужа да гэтай жудаснай неабходнасці. Ён збялеў, але не самлеў, як і я. Так нас прывезлі ў Прагу. На вуліцах хадзілі сакалы. Быў, мусіць, апошні чэшскі сакольскі злёт. Бледныя, мы як папера стаялі ў канцы трамвая. Паўгода прабывання ў Пісаку ўжо пакінула на нас след, а пасля адбывалася ўсё як звычайна, толькі не загадалі тут нам дагала распрануцца, і гідкія пальцы надзоркі не краналі маіх валасоў і цела, як гэта рабілі са мною ў Пісаку. Была гэта празкая паліцэйская вязніца, куды нас завезлі. Была яна прыспасоблена да часовага прабывання там злодзеяў і прастытутак. Канвой, перадаючы нас, даў нам падпісаць нейкую складзеную ўдвое паперу. Муж падпісваць не згадзіўся і зажадаў, каб яму паказалі, у чым справа. Аказваецца, прахацецкі обац, сельсавет, гэтай паперкай апавяшчаў нас, што менавіта ён пазбаўляе нас чэшскага грамадзянства. Што мелі супольнага з намі тыя прахаціцы? І сяння не разумею, не памятаю, ці мы гэта падпісалі. Магчыма, што падпісалі з нейкай ужо тупой абыякавасці да ўсяго, што нас акружала. У вязніцы былі брудныя ложкі, але цікавыя людзі. Былі гэта саколкі, якія мелі адвагу крычаць лозунгі, нязгодныя з духам усходу, і дзяўчаты, якіх абвінавачвалі ў арганізаванні атэntату на нейкага камуніста з ЦК. Атэntат гэты зрабіў, здаецца, адзін малады студэнт, які вечарамі хораша і сумна спяваў сваёй дзяўчыне. «Добрую ноц, маміля». Усе мы, як і тая дзяўчына, у адной з камер з любасцю слухалі тую песеньку і падзіўлялі мужную сілу хлопца. Сядзела з намі яшчэ адна з дачок Крулі Шранды, чэшскага магната,
Эва, маладая, разумная жанчына, якая, здаецца, несла ў сваім сэрцы усю адказнасць за тое, што тварылася ў яе каханай айчыне. Рознае ў ёй бывала, але ўпершыню страшная рука ўсходу у сваіх брудных кіпцюрох заціскала жывое сэрца рэспублікі, стараючыся выкрасліць сэрца ў дарагое імя Масарыка, бацькі і сына. Чэхі пачыналі разумець сваё жудаснае становішча, і нянавісць да ўсходу замяніла старое славянафільства. Часта прыходзілі ў камеру жанчыны і плакалі, што яны не за палітыку сюды трапілі. Недзе схавалі Бэнаша, і людзі ведалі, што няшчасны прэзідэнт ужо жывым не выйдзе. Да мяне нейк па-дзіцячаму прыліпла маладая габрэйка, якая ўцякала з Мадзяршчыны праз Прагу ў Палестыну і апынулася з намі. Яна не ведала моваў і за страху ад мяне не адыходзіла. У камеры забаронена было плакаць і наракаць. Усё рабілася, каб захаваць нервы свае і другіх ды здароўе, бо пакута пачыналася толькі. Гэты дэвіз маладых чэшак вельмі мне дапамог у дальнейшым на поўначы. Keep smiling часта паўтарала я сабе ў найцяжэйшыя хвіліны жыцця. Пакуль чэхі на ўзор сваіх усходніх апекуноў гатавалі адпаведныя вязніцы для палітвязняў, мужныя чэшскія дзяўчаты памагалі мне перажыць хвіліны разлукі з Захадам і пакінулі харошы ўспамін аб лепшай частцы свайго народу. У гэтай паліцэйнай вязніцы Прагі прабылі мы нешта месяц ці паўтара. У адной з камер сядзеў мой муж, але ён цяпер меў курава. Тут яно дазвалялася, і адчуваў сябе крыху лепш. Сын ужо быў у Польшчы, і здавалася нам, што ён душою і думкамі заўсёды пры нас. Снілася мне, што мы з ім ідзем па беразе рэчкі, кругом вада, а дождж яшчэ лье на нас. Ідзем доўга, так, як гэта аказалася пазней, гады разлукі і мукаў. І Бог ведае, ці не цяжэй было адзінокаму дзіцяці у пасляваенным Вроцлаве. Трывожна праходзіў час у паліцэйнай чэшскай вязніцы ў Празе. Сакольскі злёт, які ў той час адбываўся ў Празе, шчодра папаўняў колькасць зняволеных. Чэхі даўно ўжо агледзеліся, што ізноў трагічна згубілі сваю свабоду, і цяпер на злёце горача і масава выступалі ў абароне сваёй незалежнасці, сваёй рэспублікі супраць насілля. Арыштоўвалі за пратэсты, за лозунгі, людзі трымаліся мужна. Побач у камеры сядзела маладзенькая дачка Гелены Кужэлюгавай, ведамай дзеячкі хрысціянскай партыі Чэхаславакіі. Схапілі яе на граніцы, калі старалася ўцячы пасля перавароту. Пасадзілі бедную ў камеру прастытутак, где былі бруд, заўшыўленасць, цяснота. Як я чула, дык чэшскія прастытуткі аказаліся добрымі патрыёткамі. Яны памагалі зняволеным за палітыку, перадавалі справы на вонак, прыносілі інфармацыі, казалі, што маладая дзяўчынка трымалася разумна, хаця яе і білі. Аднойчы вечарам нейкі следавацель-крыміналіст адчыніў дзверы нашай камеры. Я са здзіўленнем глянула на яго, а ён аж замёр на парозе. Быў гэта пацыент майго мужа, абавязаны яму і ўдзячны пан Пэшык. Працаваў ён у розыску і вось прыйшоў выклікаць на допыты нейкую дзяўчыну з нашай камеры, якая ўжо суткі плакала, атручваючы нам і без таго цяжкі настрой. Затрымалі яе ў кафэ разам з яе кавалерам, які, як пасля высветлілася, украў аўто, на якім весела яе развозіў па Празе. Візіта пана Пэшыка мела для нас той добры бок, што гэты харошы чалавек пачаў нас абяспечваць перадачамі, якія былі аднолькавымі са спешна купленых мужчынам прадуктаў і вызначаліся вялікай колькасцю папяросаў, як мне, так і мужу. Муж, які перацярпеў у пісаку мукі без курава, меў цяпер што курыць, бо пры першай магчымасці я яму перасылала і свае. Ніколі не забудуся пра болем скрыўлены твар пана Пэшыка, калі вялі нас паказаць савецкаму прадстаўніку, які панура і тупа
аглядаў свае ахвяры. Пашака перакрывіла нейкім жудасным болем, і па твары гэтаму суроваму чалавеку цяклі слёзы. Больш-менш пазнаўшы парадкі і прадстаўнікоў гэтага ладу, ён відавочна ўяўляў сабе ўсе нашыя мукі наперад. Яшчэ й горай чуліся мы з мужам. Жах, які нас чакаў, спыніў мне і слёзы, і дых. Доля сына свідравала мозг, паласавала нервы. Толькі прыклікаўшы на памяць усе цярпенні мае радзімы і колькасць ахвяраў праз усе варожыя акупацыі, я зноў прыклікала ўсе свае духовыя сілы, каб стрываць і найгоршае. А найгоршае прыйшло хутка. Аднойчы з раніцы аб'явілі мне аб ад'ездзе. Гэта было нешта як смяротны вырак. Не хапіла ўласных сілаў, я апусцілася на калені. Схаваўшы голову ў далоню, усей душою прасіла ў Бога літасці над маім дзецям і сілаў для нас. Прад намі здавалася мне прорва, суцэльная бязглуздзіца і бесчалавечнасць, где замест усіх людзьмі прызнаных праўд стаіць раскарачыўся крывавы Сталін, якому ачумелыя расейцы аблізваюць жудасныя кіпцюры з крыві іх родных бацькоў і сыноў, пралітай тыранам самохаць і непатрэбна. Надзеі на ратунак ніякай. Бо каб выратавацца, заставалася прылучыцца да натоўпу і, адкінуўшы з душы ўсе здабыткі людской культуры, зрабіцца такім жа бітым сабакам і жудасных лапаў слязьмі змываць кроў вынішчанага тыранствам майго роду. Нас пасадзілі ў машыну, якую вязні называлі Антонам, зялёную, шчыльна закрытую, з некалькімі яшчэ хлопцамі, якія відавочна праштрафіліся ў арміі ці збеглі з яе, адвезлі ў савецкі лагер перамяшчэння захопленых імі на захадзе ахвяр. На дзеравянай браме, за якой чырванелі гарластымі надаедлівымі лозунгамі дзеравяныя баракі, красаваўся надпіс «Добро пожаловать». Як быццам і сапраўды мы ехалі да звычайных людзей з чалавечымі абычаямі і хоць мінімальнай культурай. На дзеравяных сталох, нічым не пакрытых, стаялі жалезныя міскі з нейкай капустай і ляжаў нарэзаны хлеб. Людзі былі змораныя астрогамі, бледныя, нехта еў, нехта ўжо пачынаў хваліць родзіну. Задаволеныя дзіка на нас паглядаючы, пахаджвалі начальнікі, выпаўнялі план сілай і абманам вырваных у захаду ахвяр. Нарэшце падагналі машыну з высокімі бартамі, усадзілі нас на яе дно. Спераду і ззаду на дошках, перакладзеных цераз барты, сядзелі, направіўшы на нас аўтаматы, па 4 асвабадзіцеляў. Муж абапёр мне на калені амаль нежывы ад схуднення і бледнасці твар, і жнівеньскае сонца літасцівымі праменнямі гладзіла яго пасівелую голову. Залатая Прага, нашая кватэра і часць нашых лепшых гадоў засталіся далёка за намі. Вязлі нас далей ад сына і ад Еўропы, ад пагранічнага Вімперку на край свету, у Воркуту. Ну, а пакуль што нас вязлі ў Вену. Дарога была даўгая, сустрэчных людзей на ёй мала. Жанчына, прача мяне, вязлі нейкую старушку, якую сілаю адабралі ад чэшскіх грамадзян дзяцей, а рэшта ўсё былі даволі маладыя мужчыны. Яны неяк пераглядаліся між сабою, і адчувалася, што гатовыя кінуцца на канвой і ратавацца, але аўтаматы ў грудзі і ў плечы ды падмога ў кабіне амаль ліквідавалі магчымасць шалёнай рызыкі. У час абеду мы елі хлеб. Абед нашых канваіраў адрозніваўся толькі тым, што яны пхалі ў рот той хлеб, пасыпаючы цукрам, па цэлай буханцы. Не было чым запіць таго хлеба. Колькі тыя салдаты не прасілі ў чэшскіх вёсках вядра, каб зачэрпаць вады, чэхі ім вядра не давалі. Былі навучаныя ўжо не адным прыкладам нагласці і зладзейства. Сумна глядзелі на нас чэшскія пагранічнікі, як быццам вязлі ўжо нас на эшафот, а не на радзіму, і моўчкі праважалі за сваю граніцу. На пустых, пажатых палёх пачаліся вінаграднікі, і калі сонца пачало ўжо сядаць, мы прыехалі ў Вену. З дна машыны паглядала я на яе,
чорную і залатую, усёй сваей культурай і выглядам так розную, так інакшую ад людзей, якія нас вязлі на пакуты. Нас з мужам высадзілі ў нейкім палацы ці замку, здаецца, Нейвінтерштадт, где, памятаю, была на сцяне табліца з надпісам, што некалі там у чэрвені выпаў снег. Спалі мы ў нейкіх сенях, і даволі неспакойны наш сон сцераглі здалёк крыху ад нас азброеныя канваіры. Назаўтра была, памятаю, пятніца, 13 жніўня, ліў дождж. Ужо з раніцы пад'ехала па нас грузавая машына і паперла нас з мужам у напрамку Вены. На адной з вуліц у зелені саду стаяла віла, уступная «добро пожаловать» жудаснай выразна сведчыла аб яе тагачасовых жыхарах. У нетры тае вілы, у падзямеллі якой мучыліся сотні зняволеных, кінулі і нас. Ледзь паспелі мы развітацца, як раскідалі нас у тым падзямеллі па камерах. Чорнай хваляй наляцела на мяне несказанае гора. У камеры сядзела некалькі немак, пераважна, здаецца, у падазрэнні шпіянажу. Па-нямецку я крыху гутарыла, я раздзяліла з імі часць прадуктаў, якія былі ў мяне, пачала знаёміцца. Час закрыў мне ўжо іх аблічча, але выразна памятаю з іх адну. Была гэта нейкая артыстка і прафесіянальная шпіёнка Элё Вінклер. Была гэта даволі прыгожая бэстыя, пазбаўленая ўсякай маралі і гэтакі. Немкі адразу далі мне зразумець, што гэта шпіёнка, і ў савецкай камеры рэкамендуючы асцярожнасць. Усе мы, як быдла, валяліся на падлозе, ў каросці і ў брудзе, і толькі яна адна мела ложак і пярыну, где найчасцей валялася голая альбо выкручвалася перад шкляным вокам у дзвярох, раздражаючы сваею нагатою салдат-канваіру. Яна ўсё расказвала пра сваю любоў да савецкай улады і Сталіна, і пра свайго мужа, прафесіянальнага шпіёна, які сядзеў недзе побач. Гэта была агідная нейкая садыстка. Заўважыўшы аднойчы, што я малюся, пачала праследаваць мяне жудаснымі выкрыкамі, нейкімі малітвамі да чорта, лётала па камеры і выла «Тойфель, Тойфель» і часта нагадвала ашалелую. У нашую камеру заглядалі надзірацелі, часам клікалі на працу. Я заўсёды старалася вырвацца хоць на пару гадзінаў, каб глытануць паветра і нешта даведацца пра мужа, ды і ў меру магчымасці памагчы яму хоць нечым. На другі дзень нашага прабывання у падзямеллі мяне павялі да начальства. Нейкі ваенны, відно, высокага чыну сустрэў мяне словамі «Вот і вы в нашых руках». «Великой радости з гэтага мець не будзеце», — адказала я яму прадумана і паважна. Спытаўся ў мяне яшчэ, што я думаю пра Готвальда, які ўжо быў на месцы Бэнэша прэзідэнтам Чэхаславакіі. Я не хацела высказвацца аб ім, толькі прыкмеціла коротка, што цяжка быць прэзідэнтам у цяні Бэнэша. На пытанне аб кампартыі чэшскай сказала, што яна лічная, колькасна, але якасна нічога не вартая. Ваенны гутарыў са мною даволі памяркоўна, і я наважыла папытаць яго, што з нашымі чамаданамі, якія ў нас забралі, і няма іх. Праз некалькі дзён чамаданы знекуль прывезлі, на дзіва ў парадку. Казалі, што ў гэтай вязніцы быў цэнтр МГБ на ўсю сярэднюю Еўропу. Тут і судзілі людзей пераважна на 10-15, а часцей на 25 гадоў. Нас нечаму не судзілі. Гэтую прыемнасць пакінулі Менску. Кармілі нас нейкім густым панцаком і хлебам. Рана чорнай кавай. Удзень я старалася спаць, затое ноччу пачыналіся трагедыі. Над намі бясконца дапрашвалі людзей, можна было зразумець нават фразы, а ўжо енкі бітых і квяцісты расейскі мат не сціхалі гучэць да раніцы. Савецкія следователі, як начныя драпежнікі, жыравалі ноччу. Днём было ціха,
Толькі рысавалася нечым дурная Вінклер, і час ад часу званіў трамвай, які праходзіў міма гэтай шэрай вілы, і людзі, якія праязджалі міма, напэўна, над не падазравалі аб нашых мучэннях. Месяцамі, без мыцця і вады на агул, без паветра, у цеснаце і брудзе чакалі няшчасныя яшчэ горшага лёсу. На працу мы хадзілі звычайна з Лізай. Гэта была аўстрыйская сялянка, якой за нешта далі 15 гадоў кары. Яна плакала па сваіх дзецях і люта ненавідзела ворагаў і Элё Вінклер з імі. Праца была нялёгкай, пераважна нешта мыць пасля рамонту ці бялення, часам вымыць бялізну. У такіх выпадках звычайна мы мылі нешта сабе, а з кухні прыносілі ежу ў камеру і дзялілі яе пароўну ўсім. Я даведалася, што мой муж недзе ў першай камеры і дагаварылася са зняволенай абслугай гэтай патайной вязніцы, што яны выклічуць часам мужа скрабсці бульбу, дадуць яму папяроску, накормяць. За гэта я ім мыла заскарузлыя кашулі зверх свае працы. Быў там у абслузе і зняволены малады лекар. Ён звярнуўся да нас з Лізаю, просячы, ці мы не памылі б кашулі зняволеным, якія вось год сядзяць тут, у брудзе. Кашулі былі чорныя, слустага бруду, але я глядзела на іх скрозь слёзы, дарма шукаючы між іх кашулі мужа. Якое ж было маё здзіўленне, калі мая фрау Ліза адмовілася мне памагаць. Яна, бедная, настолькі ненавідзела ворагаў і іх народнасць, што памагчы зняволенаму расейцу не магла, і доўга мне прыйшлося выясняць ёй долю няшчасных. Памагала мне, але не зразумела розніцы між аднымі і другімі ніколі. Аднойчы, мыючы нейкі кабінет, я пачула па радыё, што ўцёк Зенкль, лідар партыі народных сацыялістаў, і стала мне весялей. Аднойчы зноў падышла да вакна і ўбачыла прыблізна 10гадовых хлопчыкаў, якія гулялі ў футбол. Завірыўся перад вачыма вобраз сына, і мяне ледзь прывялі ў камеру. Муж мне казаў пасля, што бульбу скрабаць яго выклікалі, але ён хадзіў на кухню неахвотна. Час ішоў, канцэрты начамі рабіліся штораз болей дзікімі, дні каротшымі і болей халоднымі. На допытах нічога ў мяне асаблівага не пыталі, і відно было, што ўся цырымонія суду надо мною адбудзецца ў Саюзе. Мне жудасна было глядзець, да чаго былі нядобрымі, тупымі, сядзячыя са мною аўстрыячкі, у таварыстве іх было мне жудасна. Круг іх зацікаўленняў быў абмежаваны асабістымі актуальнымі справамі, іх пакаранне, якое ў параўнанні з Захадам было неймаверным. Гэта былі кары па 25, па 15, па 10 гадоў, меншых не сустракалася. Усіх няшчасных чакалі няволі і вываз у лагеры «Made in СССР», гэта значыць недзе далёка ад вялікіх месцаў, у першабытнай тазе ці тундры, дзе акрамя цяжкай працы і зверскага рэжыму забівае сам клімат. У гэтых жанчын, якія нейкай цудам знойдзенай іголкай вышывалі на сваіх насадках самыя агідныя словы расейскага лексікону, не было ні веры, ні надзеі на ратунак, не было ў іх нават смелай фантазіі нейкага цуду над намі. Яны бралі ўсё рэальна і відно, што былі гатовы ісці на ўсе подласці толькі дзеля захавання жыцця. Толькі адна Ліза не ведала меры свае нянавісці, свайму болю па мужу, доме і дзецях. Акрамя маці Марты пачала праяўляць вельмі вялікі інтарэс да мае асобы старшая нашай камеры расейка. Была яна асуджаная на пару гадоў, нейкая артыстка ці нешта падобнае, але настолькі праціўная, сказаць проста нельга. Яна, як старшая камеры, загадала перанесці мне мае лахманы да яе і спаць з ёю побач. «Ах, якое ў вас усё загранічненькае!» — не сціхала яна. «Вось прадайце мне гэту сукенку шаўковую, я дам за яе кілаграм сапраўднага масла вашаму мужу». На масла для мужа можна было мяне купіць, і мая мілая праская сукеначка перайшла ў рукі старшой. Доўга мы радзіліся з маці Мартаю, як ратавацца ад ведзьмы, і маці Марта вырашыла, што дзеля спакою трэба мне ўсё
трываць, бо чалавек гэта небяспечны для цэлай камеры, і маці Марта сама ёй плаціць даніну. А Валька, наш блатны начальнік, часта заглядаў у нашу камеру і весела пашчыпваў старшую. Аднойчы неслі мы кіпяток, а Валька з некім душэўна гутарачы развесяліўся такім жудасным расейскім матам, што, слухаючы гэта, можна было згарэць з устыду. Але, убачыўшы мяне, вельмі засароміўся. «Даруйце мне», – прасіў, – «я ж вас не ўбачыў». Мяне крыху здзівіла яго блатная далікатнасць, але засталося добрае ўражанне. Выклікаў ён мяне раз у сені бараку і так ветліва папрасіў, ці не прадала б я са сваіх рэчаў яму сукеначку для яго каханай. Я згадзілася, і ён хутка дастаў дазвол весці мяне у так званую капцёрку. Рэчы былі ў парадку, і я дастала адну са сваіх сукенак, найболей каляровую, да таго насавую хустачку і яшчэ адну сукеначку для баптысткі Розы, бо яна не мела чаго злажыць. І мы пайшлі. «Колькі я вам вінаваты?» – пытае Валька. А я й кажу яму: «Не ведаю вашых цэну. Калі маеце грошы, дык дайце іх маяму мужу. Яны яму, напэўна, патрэбныя. А калі не маеце, дык бярыце так. А вось вам яшчэ хустачка ад мяне на памяць». Усю дарогу ён мне паясняў, што ён сын інжынера, але чэсна працаваць гэта 600 рублёў, а красці гэта раскошна, некалькі месяцаў жыць. А пасля пару гадоў сядзець, што ж, аплачваецца. «Я вор», – казаў ён, а я горача даказвала яму, што з яго яшчэ будзе чалавек, а з яго быў чалавек харошы, чэсны, лепшы, як усе яго суродзічы на волі. Ён за пару дзён прыйшоў да нас, выклікаў мяне і паважна папярэдзіў наконт старшой нашага бараку, кажучы, што яна спецыяльна пастаўленая, каб за мною сачыць. Я нічога не казаў. Закончыў ён гутарку і пабег. Было ўжо позна. Где што, ведзьма змагла ўжо ў мяне выведаць. Якія прыгожыя і акуратныя хлопчыкі былі немцы, гаворыць мне. А я, дурань, кажу: «Што вы, яны варвары, дзікуны». Але вось джоны ў барэціках, у сваіх адпрасаваных блюзах, вясёлыя, як дзеці, добрыя, як сама Амерыка. І пайшла прадаўжаць ім хвалу. Моцна мне гэта пасля адрыгнулася. Няўцям мне было, што культурная багатая Амерыка куды страшней была для іх, чымсьці разбітая ўжо Германія. Адрыгнулася мне гэта на следстве, дзе разглядалі мяне ўжо як касмапаліта, так мяне і ахрысцілі. Угаворвала і упрошвала мяне маці Марта вытрымаць усе кампліменты старшой. Жаданне і рады маці Марты былі для мяне святасцю, і я перамагала сябе, гутарыла з той падлай і выслухоўвала яе хлусню, толькі ўжо пра джонаў маўчала. Пасля 3 тыдняў нашага прабывання ў Львове гатавалі далёкі этап. Валька папярэдзіў нас, што паедзем. Для нас была камера маладых людзей, якія дабравольна перабеглі ў саветы. Я аднойчы пачула, як адзін з яўрэяў даводзіў, што ўсе яны шпіёны. Ніяк не месцілася яму ў галаве, што нехта нармальны можа ехаць сюды з іншых меркаванняў. Былі тут расейцы, украінцы і нават нейкі француз. Маці Марта палажыла мяне ля сваіх ног, і я заснула, а яна шыла мне мяшок, бо, ведаючы варункі на этапах, баялася за мае чамаданы. Дала яна з сабою торбачку сухароў, 10 рублёў, і я выменіла яшчэ ў нейкай дзяўчынкі кусочак сала за нешта з адзежы. Старшая камеры маўчала, і я толькі сцерагла рэчаў, каб яна зноў не паквапілася на нешта загранічненькае. Маці Марце я пакінула цёплую доўгую кашульку на ноч і цёмную хустачку на памяць. Мы сардэчна развіталіся з ёю, і я добра запамятавала яе адрас у Львове. На падворку перад этапам падышоў яшчэ да нас надзірацель яўрэй і даў мне некалькі пачак папяросаў ад маці Марты, за што забраў у мяне апошнюю 10, хоць, як відно, на папяросы маці Марта яму грошы дала.
дала й за фатыгу. Зноў сядзелі мы ў закратаваных спецыяльных купе. За мною сядзелі жанчыны, якіх адвозілі недзе на поўнач, адкуль яны паўцякалі. Рэчаў у іх не было, толькі крыху прадуктаў, вялікая любоў да ўкраіны і надзея вярнуцца дамоў. Як жа ненавідзелі яны чужую зямлю, куды валаклі іх сілай, усё ім забраўшы да жабрацкіх мяшкоў. У савецкіх цягнікоў было заўсёды некалькі вагонаў для зняволеных. Вагоны гэтыя былі падзеленыя на добра закратаваныя камеры, у якіх на нізе і наверсе вязлі бітком набіта людзей. На пачатку вагону туалет, у які пушчалі людзей не паводле іх патрэбаў, але паводле капрызу канваіраў, для якіх мукі зняволеных былі дзікай разрыўкай. Так жа паводле свайго капрызу дзялілі яны воду людзям, і людзі часам аж душыліся са смагі, а з калёшаў ад валенак карысталі як з туалету. На другім канцы вагону быў яшчэ карцар. Туды хавалі незадаволеных, над якімі асабліва здзекваліся. Там недзе былі і апартаменты для канваіраў. Колькасць зняволеных, перавозка іх, пункты перасылак, бані і таму падобнае – гэта было добра зарганізаванае прадпрыемства, запланаванае ў вялікіх маштабах як нейкая часць дзяржаўнай дзейнасці і неабходнасці мудрага марксізму. Ад гэтага станавілася і жудасна, і смешна, нават крыху радасна з таго, як нізка скаціўся вораг усяго чалавечага ў сваіх мэтадах нішчэння людскасці. Такое не мае. Не можа мець будучыні, бо вынішчаныя людзі не моўкнуць са смерцю, а голасна крычаць да сумлення ўсяго свету, где ўзровень чалавека на вышыні. Усё, што сталася, ужо нармальным для абслугі гэтага прадпрыемства і для ўсіх заправілаў гэтай дзяржавы, нармальнаму еўрапейцу сціскала горла вялікім болем людскім, бяскарна пралітай крывёю нявінных. Канваіры, нядаўнія пераможцы Еўропы, звярталіся да свайго нядаўна мучанага немцамі народу з такой нечалавечай лаянкай, што скура шэрхла ад іх жудасных, рафінавана брудных слоў, у якіх мяшалі і Бога, і сваю маці, і ўсё, што для нармальнага чалавека застаецца заўсёды святым. Незразумелы садызм распасціраўся ад Сталіна да канваіраў, і ўзаемным мучэнням у гэтай краіне, здавалася, няма канца і меры. Калі ўжо мяне, асуджаную, вязлі далей на поўнач, я пабачыла цэлыя цягнікі з вагон-закаў і тысячы лагероў ля жалезнай дарогі на Варкуту. Над абсечанымі паўночнымі вятрамі, убогімі ялінамі уздымаліся вышкі, і больш нічога, як вышкі. Ну, а пакуль што вязлі нас у Менск. Пад вечар мы ўжо былі ў Баранавічах, і нейкі начальнік, убачыўшы нас, крыкнуў: «Чамаданнае настраенне!» Гэта ён убачыў не мяшкі на вяровачцы, а сапраўды чамаданы, і з гэтага дзіва мусіў крыкнуць. У Баранавічах вязніца была вялікая, дзеравянная. Усё тут было з дрэва. І дзежка на ваду, і праславутая савецкая параша. Сховішча на рэчы там не было, так як усе савецкія парадкі яшчэ не былі заведзеныя, і мае рэчы пасля шмоны далі мне ў камеру. Сядзела там ужо некалькі жанчын, пераважна маладых. Адна з іх рэкамендавалася партызанкай. Мова яе была настолькі пераплеценая нецэнзурнымі словамі, што здавалася, гэта асаблівая мова, дыялект партызанскі, толькі брала дзіва, як гэта мог чуць падобнае стары беларускі лес. Жанчыны ўсё ў мяне выпытвалі, а позда ўвечары пачалі памалу нападаць на мяне, рысавацца сваёй партызаншчынай і паглядаць у бок маіх чамаданаў. Нарэшце, адзначыўшы ўсе свае заслугі перад савецкай уладай, яны сабраліся дзяліць між сабой мае рэчы як ваенны трафей. Але нейкі таварыш адчыніў акенца і моцна на іх прыкрыкнуў. Ён загадаў ім не чапаць мяне, і яны адсталі.
Абманутыя яны бурчалі, як кошкі, але я па дабраце душы свае дала ім нейкія драбніцы, і настрой іх адразу змяніўся. Перад сном яшчэ яны паспелі даць мне нязгоршы партызанскі канцэрт, які я з цікавасцю выслухала. Я толькі думала сабе, што там з маім мужам. Раненько, яшчэ не развіднело, нас адпраўлялі далей. Было нас пад 50 чалавек. Дзялілі нам па куску хлеба, па сырой рыбіне і па капельцы цукру. Цікава было тое, што нейкі афіцэр папытаўся, ці няма ў мяне хустачкі. Хустачка была, і ён усыпаў мне ў яе місачку цукру. Гэта быў каралеўскі жэст з яго боку. Я ўвесь той цукер аддала мужу, але ўдзячнасць за яго доўга саладзіла маё сэрца. Пагналі нас строем з сабакамі недзе аж пад горку, дзе загадалі прысесці на зямлі, каб нас не было відно. Канвой быў нейкі нязлосны, свойскі, і мы прыпалі да зямлі, як курапаты. Пасля прыйшоў цягнік, і зноў нас пагрузілі ў звярыныя клетачкі, мужа на гэты раз, недалёка ад мяне, і павезлі нас у Менск. Мы ехалі Беларуссю. На станцыях спыняўся цягнік, і шчодра папаўняліся нашыя клеткі. Заводзілі па вясковаму бабы, а іх сыны з торбачкамі мужаліся і панура залазілі ў клеткі. «Мамачка», — сказаў муж, — «дык мы ўжо у Беларусі. Паглянь, няўжо не адчуваеш свайго паветра?» «Адчуваю», — кажу, — «аж надта. Але чую, што яшчэ больш буду яго адчуваць, таму мне хацелася б быць цяпер як найдалей ад гэтага паветра на другім канцы зямнога шару». У Менск прыехалі мы рана. Ля цягніка зноў паявіліся канваіры з сабакамі, і тыя цюцькі вельмі варожа на нас паглядалі, паблісквалі толькі іх завостраныя клыкі. Нам зноў загадалі прысесці і нахіліць головы, а пасля павялі ў іншы вагон, дзе мы праседзелі да позняга вечара. Гутарылі мы пра сценку з мужам, прашчаліся. Я хацела прыгатаваць яго, каб не лішне спалохаўся, калі будзе зацяжка, і не стрываю здзеквання, дык пастараюся не жыць. Ён так збянтэжыўся, так спалохаўся, што ледзь не памёр адразу, а я абяцала яму, што выжыву. Яшчэ раз папрашчаліся мы з ім у Чорным Вороне. Вуліца была асвечаная, людзі хадзілі, і нас хутка ўвялі за браму менскай вязніцы, так званай амерыканкі. Тэатральна ветліва прывітаў нас нейкі турэмны начальнік, які вельмі здзівіўся, што няма з намі сына, і шчыра аб гэтым пашкадаваў. Ад яго слоў холад пайшоў мне па целе, і нядобрае прадчуванне сціснула сэрца. Нас раздзялілі з мужам. Мяне павялі ў нейкі павук, я вельмі напалохалася, а пасля пхнулі ў камеру, якая мела форму гроба, з прыкаваным сталом і такімі ж прыкаванымі і адложанымі нарамі з бакоў. Узор на гэтую турму запазычылі саветы ў Амерыцы, як мне пасля сказалі, і не адна сотня, не адна тысяча беларусаў у безнадзеі і муках пазнавала тут сутнасць марксізму-ленінізму з яго першапачатковых жарол. Увесь Менск разбілі бязлітасна наступаючы немцы, а вось гэтай клятай будыніны не кранула ні адна бомба на нашу бяду. Праседзеўшы там некалькі месяцаў, я абдумвала план, як з гэтага месца чалавечых мукаў зрабіць некалі музей ці капліцу, дзе людзі ўспаміналі б замучаных хоць на задушныя дні. А тым часам я села на прыкаваны столачак і пачала думаць пра мужа. Аб сыну мы стараліся не гаварыць і не думаць. Гэта балела нястрымана, амаль фізычна, і рвала нервы. Па дарозе з Баранавіча ў Менск перакідаў на гэты раз ужо беларускі канвой мужавы рэчы. Я толькі чула са свае клеткі, як муж прасіўся ў яго. «Бярэце, што хочаце, толькі пакіньце мне мае кніжкі. Яны ж медыцынскія, прашу вас, пакіньце, пакіньце». Мне стала сорамна за мужа, што так ён уніжаецца дзеля кніжак. Я не ведаю, ці той канвой кніжкі пакінуў, але ведаю толькі, што забраў яму і свэтар, і нагавіцы найлепшыя, і наогул забраў, што хацеў.
Мяне палохалі бандыцтва і самаволя. Яшчэ ў тую ноч увялі мяне ў камеру на нізе вязніцы. Было там некалькі жанчын, і адна з іх, Жэня Шостак, ведала мяне з прэсы. Яна заапекавалася мною, памыла мяне, дала пад'есці. Я заўважыла, што пагана бачу. Акрамя Жэні былі ў камеры нейкая Нэла з Менску, Надзя Еўтухова з Полацку і старэнькая бібліятэкарша з Менску, якая вельмі бедавала па пакінутых у дома адзінокіх кошках. У камеры было чыста, і да мяне былі ўсе ветлівыя. Пачаліся допросы. Следователь мой, нехта Коган, яўрэй, быў хітры чакіст. Ён не крычаў на мяне, але ўсё гутарыў, агітаваў мяне, успамінаў партызанку, хваліў савецкую ўладу. Я слухала, але суровая рэчавістасць прамаўляла да мяне больш. Часамі ён расказваў мне аб гуманнасці савецкага следства, а побач разлягаліся нечуваныя маты-пераматы, пабоі, крыкі, жаночы плач. Ён тады замаўкаў. Аднойчы прыйшоў на допрос нейкі шустры чалавек у цывільным, які вельмі выпытваўся ў мяне пра Астроўскага. Мяне ён пачаў папракаць у незалежніцкіх тэндэнцыях, дык я яму сказала, што па савецкай канстытуцыі кожная з савецкіх рэспублік мае права нават аддзяліцца з Саюзу. Дык што ў гэтым дзіўнага? Астроўскага я ведала мала, безумоўна, не ідэалізавала яго і сказала дзядзьку таму, што аб ім думала. Допыты і агітацыя працягваліся. Погляды мае на палітычныя справы, дастаткова ўмацаваныя дэмакратыяй Захаду, аналізам гітлераўскай дыктатуры і іншых крывава-таталітарных рэжымаў былі дастаткова пэўнымі. Мой следователь не мог даць са мною рады. Раз прыйшлі на допыт нейкія ваенныя, відно, высокай рангі, хоць я на гэтым мала разумеюся. Яны сказалі мне, што я не любіла нацысцкіх кіраўнікоў. Як я адношуся да савецкіх? Я адказала, што непрыемлемыя. Чаму? Негуманныя. Як негуманныя? Мы простыні ў цюрмах даем. Так кажу, і 10, і 15, і 25 гадоў пакарання сваёй моладзі, забіраеце ёй усю магчымасць людскога жыцця і шчасця. І яны болей нічога не пыталіся. Выйшлі. Раз уварваўся да таго следователя нейкі малады ваенны, які сказаў, што на Захадзе друкуюць мяне. Памятаюць? Кажу, перапячатваюць, пэўна. Калі следователь пісаў пратакол і не хацеў згаджацца з тым, што я гаварыла, я звычайна казала: «Пішэце, што хочаце, вашага права не лічу правам, а вас юрыстам у даслоўным значэнні гэтага слова». Я нічога не махлявала, бо віна моя датычыла толькі камітэту самапомачы ў Празе, где я была скарбнікам. Ад гэтага я не адмаўлялася. Да і Коган паказаў мне раз архіў камітэту, які яшчэ ў 42-м годзе згінуў з кватэры Ермалчэнкі. Тут я здзівілася. Выслухаўшы пра тэлеграму Гітлеру, Коган сказаў мне, што Ермачэнка за прозвішча «Геніюш» у той тэлеграме дастаў вялікія грошы. Ён хахатаў, гаварыў, што Ермачэнка ўжо ад 21-го года служыў у нямецкай разведцы, але ў мяне паявілася ўражанне, што ён служыў і ў савецкай. Тэлеграму, што я падаў Гітлеру, ён сам падпісаўшы прозвішчам мужа, бо яго нечакана, як толькі ўвайшоў, зрабілі старшынёй таго сходу, на якім і зачытаў Ермачэнка тую тэлеграму. Тэлеграмы ніхто з беларусоў не падпісаў, але на бланку пад яе тэкстам былі акуратна пад капіроўку выведзеныя подпісы ўсіх беларусаў, якія былі і не былі на тым сходзе. Мне стала да абрыдлівасці гадка. Такая дзяржава і трымаецца на лжы, на шуканстве, на падробленых дакументах. Гадка. У час найстрашнейшай небяспекі, апутаныя нацысцкай хітрасцю, усё ж людзі адважыліся не падпісаць тое тэлеграмы, а тут падпісваюць за іх праз капіроўку, ануліруючы ўсё захаванае ў цяжкі час чалавечае ў людзях. Не, горай
Падлей за самае нізкае. Мне прыпомніўся Вольфсан, стары яўрэй, які разам з сям'ёю выратаваўся ў гэтым маленечкім камітэце і таксама быў на тым сходзе, як кожны, бо ўсе атрымалі загад, што ён сказаў бы на гэта, каб бачыў сваю такую падробленую подпіс пад той тэлеграмай. Часам Коган гаварыў аб сабе, аб тым, што яго бацькі, бедныя яўрэі, далі асвету ўсім сваім сынам, і яму ў тым ліку. Казаў, якія яны чэсныя і харошыя людзі, а то часам шкадаваў, што не было мяне вайною ў Беларусі, за што мяне трэба судзіць, бо я прынесла б многа карысці ў змаганні з фашызмам. І гэтак далей. Я слухала, калі ж ён пачынаў крытыкаваць рэлігію, я проста радзіла яму кінуць гэтую безнадзейную справу, матывуючы тым, што было шмат разумнейшых за яго суб'ектаў, якія вось ужо амаль 2000 лет змагаюцца з гэтым і гінуць, як жаміра убогая. А рэлігія, вера хрысціянская, мацнее, пашыраецца і ратуе народы. Тады ён фыркаў і казаў, што яго старыя бацькі толькі вераць. Ну, бачыце, кажу, вы ж іх нядаўна хвалілі, што ўмелі добра выхаваць сыноў. Дык знача, рэлігія іх зрабіла такімі. Ён не меў ужо чаго казаць. Аднойчы казаў, што мой муж у Слонімі меў нейкія прыяцёлкі і гэтак далей. Дурніца, кажу. Вось каб ён год жыў адзін і нікога не меў, гэта было б ненармальна. Ён жа малады мужчына, і шчасце ніякі не манах. Аднойчы завалок мяне сярод ночы той Коган да намесніка міністра МГБ нейкага Новіка. Той гутарыў па-беларуску. І ўсё аб тым, як некалі Адамовіч напісаў на мяне на мой зборнік ад родных днюў паганую крытыку. Крытыка не была паганай, але гэта было адзінае высказванне маіх братоў, дзе яны мяне не хвалілі. Вось за гэта аберуч і ўчапіўся той Новік. Я і гэта выслухала, але метады вялікай дробнай подласці рабіліся мне штораз больш агіднымі. Я пазнавала савецкую сістэму, і рабілася яна мне зусім зразумелай. Нічога тут великадушнага і чалавечага не было. З волі прыходзілі яшчэ арыштаваныя, яны расказвалі, як бядуе народ, як ставяцца для супрацоўнікаў МГП новыя будынкі, па-сталінску упрыгожаныя звонку, па-сталінску толькі для малых і вялікіх бэрыяў, у першую чаргу для іх з усімі выгодамі, а людзі амаль у зямлянках, ніякай літасці над імі. Тут такое слова не ўжываецца, паняцце такое, яно буржуазнае. Культ Сталина, культ начальства, низкоарабские остатки Орды. Ничего нет незаменимого, советский девиз. Значит, можно заменить поэта трактористом, родную маці лихой надзоркой у дзіцячых колониях, замученного батьку, отцом народов и забойцею номер 1 Сталиным. Жыццё ў штучнай каляіне людзі дэзарыентаваныя забываюцца, што яны людзі. Прагрэс — гэта мудрасць. Нехта сказаў, што гэта не робяць вучоныя, бо вучоныя эксперыментуюць на сабаках, саветы на людзях. Я ўжо амаль год у вязніцы. Са мною аб нічым не маглі дагаварыцца на свой манер. Мне мяняюць следователя, яўрэя Когана на яўрэя з некім украінскім прозвішчам і пераводзяць у адзіночку, у прыбудоўку, дзе на вакно часам прылятае пташачка. Мне лепш, у маіх думках усе мае сваякі, усе сябры мае. Пасля кідаюць мяне ў другую адзіночку, дзе ў вельмі цеснай камеры сядзіць ужо страшнае стварэнне. Калі я ўвайшла туды, стварэнне прынялося плакаць, што баіцца мяне, што не давярае мне і гэтак далей. Гляджу з палітаваннем на прышчаты твар і кажу, што не з маім імем і не ў мае годы падобнае чуць. Дзяўчына мне выразна не падабаецца. Не ведаючы паганага ў жыцці, я не магу дадумацца, што гэта так званая штатная наседка, якой менавіта надыктавалі следчыя такі прыём. Сядзіць яна быццам за саюз беларускай моладзі. Следства яе зацягнулася, бо недзе на Енісей паслалі паперы для дапаўнітельных сведкаў. Яе выклікаюць да следчага, усміхаецца нейк невыразна і іранічна на мяне паглядае.
Набліжаецца вечар, ноч, а пасцель адна. У сяе камеры толькі яе ложак жалезны і сцежка ля сцяны. Ля дзвярэй калярыфер, у другім кутку тумбачка. Кажу: «А где ж гэта я буду спаць?» «Следователь казаў пад ложкам», адказвае мне тая прышчатая Нэла Гардзей, і твар яе абрузглы, крывіцца садызмам. Нанач надзор адчыняе дзверы і усовае нары, якія трэба класці адным канцом на тумбачку, другім на калярыфер. Ідуць дні. Я нічога не гавару з гэтай дзяўчынаю ў панчохах дзіравых на лытках, якая ўжо не раве, бо камедія, а прыглядаецца да мяне і правакуе. Распавядае мне, што вельмі любіць заходнюю Беларусь, бо столь паходзіў яе бацька, якога ў 37-м годзе расстралялі, быў ён быццам прафесарам, маці яе быццам прыбіральшчыца ў нейкім урадзе. Ёсць брат і ёсць Сенька, яе ухажор, і ёсць Ліля Спорык, яе сяброўка. За Сеньку яна дрыжыць, каб не разлюбіў, вучыцца яна ў інстытуце на факультэце замежных моваў на англійскім і зноў пачынае пра заходнюю Беларусь. Я слухаю, маўчу. Дні бягуць. Нам далі даміно, і мы гуляем у яго. Мне ўсё тут чужое і дзікае. Калі пачынаем гуляць, я кажу: «Вось я буду Чэрчыль, а ты расеец. Хто выйграе?» Калі выйграваю я, дык цешуся, хахачу. Гэта моя адзіная радасць у гэтай нары, на злосць усім, усей гэтай бесчалавечай сістэме. Мяне выклікае следователь і кажа: «Памыляецца той, хто чакае вайны», і гэтак далей. Ага, думаю, дык вось ты хто, прышчатая бэстыя. Вы мусіце ведаць, што грузіны жывуць доўга, кажа следователь. І таварыш Сталін не скоро умрет, кажа ён. Я маўчу і думаю, што Бог ведае лепей. Нэлку ад мяне забіраюць, і я 3 тыдні сяджу сама. Мне стала лепш. Значыць, адзіночка, адпачынак. Пасля суда я даведалася ў камеры асуджаных, што тая Нэлка не адна ўжо ахвяру мела на сумленні. Яна была асуджана на 3 гады за разглашэнне государственнай тайны і выслужвалася цяпер падобным спосабам. А тайна гэта, калі ёй далі заданне сачыць і даносіць усё на Лілю Спорык, якая жыла ў іх, дык яна быццам сказала аб гэтым той Лілі, і яны абедзве разам. Тыя даносы фабрыкавалі, у чым пасля Ліля некаму прызналася. Усё гэта мне сказалі дзяўчаты. Некалі ў дома ў сялянскай царкве ў Воўпе я бачыла высокага дзецюка, здаецца, сяла Лазоў. Быў гэта тупы, цёмны чалавек, які нават марыць не мог аб нейкім прыбліжэнні да мяне ці да маяго таварыства. Гэты чалавек быў цяпер важнай асобай у менскай вязніцы і здзекаваўся нада мною як апошні садыст, з асаблівай насалодаю. Ён прыходзіў у маю камеру і адводзіў мяне асабіста ў баню, дзе прысутнічаў пры нашым купанні, паліў у пражарках нашыя рэчы, высмейваўся з нас. Бедныя дзяўчаты амаль плакалі. Часам ён падыходзіў да мае камеры і брудна лаяўся, цешыўся з маяго зняволенага становішча. Гэта было жудасна. Калі мяне асудзілі і срок 25 лет, і ТЛ павіс над нашай сям'ёй, мне падкасіліся ногі. Начальнік менскай вязніцы сказаў мне збірацца ў другую тюрму для засуджаных. Я ўзяла чамадан і захісталася. Тады ён сказаў таму высокаму дзецюку памагчы мне. Ён вызверыўся, што не будзе памагаць памешчыцы, якую нарэшце засудзілі да смерці і гэтак далей. Тады той начальнік, нейкі расеец, занёс сам мой чамадан да таго варанка. Ну, а пакуль мяне перавялі ў другую камеру, где было пару дзяўчат, прыкаваныя нары і выбітае в акно. Новы следователь пачаў часцей мяне выклікаць, пісаць і запісваць. У камеры была нейкая Ольга Гелах з Оршы. Яе прывезлі з лагероў, здаецца, спецыяльна для расправы нада мною. Калі я высказалася супраць гэтага здзеку, яна пачынала біць мяне кулакамі па галаве. Як я заўважыла, дык рабіла гэта яна на загад следователя. Гэта была страшная, хоць не старая яшчэ асоба, на якой лагер пакінуў свае найгоршыя сляды. Гэта значыць жудасны слоўнік і адсутнасць абсалютная якой-колек маралі. Рана давалі нам хлеб і чай, у абед зупу на смярдзячай рыбе, жудасную. Мяне
вечна рвала, і я высохла ў нітку, здаецца, хрыбет толькі і тырчаў. У мяне была піжама мужава, якую пару разоў нацягнуў і малы Юрка. Я скручвала тыя нагавіцы і клала сабе пад галаву. Мне было лягчэй, здавалася, што сын мой мяне ўспамінае. Нейкая бабка, асуджаная па бытавым параграфе, нам разносіла ежу. Яна маўчала, але відно было, што вельмі шкадуе мяне. Тая бабка на нейчы дазвол давала мне часам грэлку. Мяне, здаецца, травілі. Мне вельмі балела печань. Усюды ў вязніцах лекарамі былі яўрэі, але найгоршы хіба быў тады ў 48-м годзе ў Менскай круглай вязніцы. Ніхто яго прозвішча не ведаў, называлі яго проста Піня. Калі мяне завялі да яго, ён нават на мяне не глянуў, толькі сказаў, што некалі я добра аджыўлялася, а цяпер мой арганізм пераядае печань, і яна таму баліць, і ён мне ні ў чым не можа памагчы. Ён нікому ні ў чым не памог, і, здаецца, ён гэта травіў мяне цераз ежу. Ноччу ў камерах гарэў заўсёды свет, свяцілі ў вочы, каб мы не павесіліся, але людзі над краем магілы вельмі не хочуць паміраць. Чым больш іх мучаць, тым мацней яны вераць у жыццё і прагнуць выжыць. Начамі часта разлягаліся крыкі: «Па што б'еш мяне?» Некага мучылі ўсё, некага білі. Было неяк жудасна. Аднойчы ўжо ў 49-м годзе выклікалі мяне і павялі недзе далёка на гору. Канваіры, пераважна паганыя людзі, змушалі нас закладваць рукі назад. І так было мне цяжка ісці. Пасля, відно, нехта ішоў насустрач. Ён так павярнуў мяне да сцяны і так трэснуў маім лобам у сцяну, што мне пацямнела ў вачох. Пасля валок мяне далей, нарэшце завёў у кабінет Цанавы, жудаснага сталініста, які сядзеў у кабінеце, высланым жудасна-зялёнымі дыванамі, выбітым дрэвам. Сядзеў гэты крывапіўца за пісьменным сталом, а злева за другім сталом сядзеў чэх і паглядаў на мяне пераможна. З мяне быў цень, скура, косці, крыху мужнасці ў сэрцы і рэшта злосць. Цанава запытаў мае персаналіі, як гэта яны робяць заўсёды, і загадаў скінуць каптурак з галавы. Я не скінула. Тады пачаў крычаць: «Хто Абрамчык?» «Мой друг», кажу. «Хто Абрамчык? Хто Абрамчык?» «Дэмакрат», адказваю. «А ты ведаеш, што гэта дэмакратыя?» Верашчыць. «Государственный строй основаны на 3 принципах французской революции», кажу, и называю тыя прынцыпы по-французску. І пытаюся іранічна: «Можа, перакласці?» «Не, не трэба». Спачатку, праўда, ён пытаўся ў мяне, на якой мове са мной гаварыць, ці па-расейску, ці выклікаць чэшскага перакладчыка, а я яму і кажу: «Так як вы являецеся міністрам беларускай дзяржавы, дык гаварыце па-беларуску». Ён ашалеў. Навокал я ўбачыла, стаяла многа мужчынаў, нейкія ваенныя, яны ледзь не смяяліся, калі ён сказаў: «Вы достаточно хорошо говорите по-русски». Правда, я сказала тады, што расейскай моваю не валодаю дасканала. Ну і вось пачынаецца: «Аддай архіў БДР». «Няма ў мяне яго», адказваю, «і я не ведаю, где ён». «Бить ее, допрашивать день и ночь», верашчыць няшчасны генацвалі. А я, тень чалавека, выпрасталася і кажу яму: «Без волі Божай волос мне з галавы не ўпадзе, и я не боюсь вас». «Вы ее испортили, она себя держит как дама», верашчыць кат. А я крычу, что Бог со мною и не боюся. Я пасля думала, скуль узялася сила. Мяне вывели, і там напалі на мяне следователи. Нейкі Харашавін, якога тады назначылі начальнікам следственнага аддзела, крычаў: «Біць цябе сам буду, сцягну з цябе трусы». А другі нейкі скрыўлены страшны енчыў: «Павесіць яе на вуліцах Мінска». Яшчэ не вырасла тая бярозка, на якой вы мяне будзеце вешаць. Крычу: «Усіх нас вам не перавешаць». А яны ледзь не лінчуюць мяне і верашчаць: «Ты хочаш на наша месца?» Ага, думаю, во што вам галоўнае. Вам народ не патрэбны ні ў галаве, вам месца.
Як схопіць мяне злосць, значит, я думаю, што са мною канец ужо, што я так аслабела, і арганізм біцця не вытрымае. Вядуць мяне, а я хачу крыкнуць мужу, папрашчацца з ім, бо ён сядзеў у той вязніцы недзе. Але я гэтага не зрабіла, падумала, што бедны весткі пра маю смерць не стрывае. У камеры я страціла сілу духу і кінулася на калені, як заўсёды перад нарамі, і замерла, абсалютна замерла ў малітве, як быццам перастала жыць. З калень я ўстала другім чалавекам. Па-новаму, нейкім сільным і зусім спакойным. Для мяне існавала толькі цяпер мая радзіма. Недзе былі мае сябры, далёкія мой сын, брат, які адзіны выжыў з вайны. Быў спакой у людзей, агні гарадоў, чалавечнасць, а ў мяне адчайны бой з усімі сіламі адзічэлай рэакцыі. Не за сябе, але за радзіму маю, за нашую праўду, за зняволены, пераняволены наш народ, які трапятаўся, як рыба ў сеці, каб жыць. Я не ведала, што ісці на смерць за радзіму не страшна, а лёгка, весела, амаль святочна. Усё было пры мне, гэта значыць маё сэрца і праўда. Што ж, я нашчадак прагнучых волі. Шмат з нас лягло памостам для будучых дзён нашай радзімы. Якое ж я маю права баяцца, згінуць за справу, за якую палеглі яны? І Цанава, і Коган, і Харашавін, і паламаны садыст, і вырадак той з Лазоў Ляволпы сталі не страшнымі, а нікчэмна малымі перад веліччу нашага лёсу, які трэба было здабываць. Пад вечар зноў адкрылася кармушка, і гугнявы голас канваіра сказаў: «Хто на гэ?» Я спакойна пайшла насустрач лёсу. «Рукі назад!» Я пайшла лёгка. Над не ўгіналіся ногі. На гэты раз мяне прывялі ў кабінет майго другога следавацеля, дзе сустрэў мяне паламаны садыст і яшчэ некалькі катаў. Яны зноў абяцалі вешаць мяне на вуліцах Менску, але я спакойна на іх паглядала і чакала далейшага. «Ви паэт?» — азваўся жыдок-следавацель. «Ви вершаплёт? У нас у дзесяцілетках лепш сяння пішуць. Ну?» Прысутныя рагаталі з гэтага, а ён нейк падазрона крывіўся. Нарэшце кампанія пакінула кабінет. Варожа на мяне паглядзеўшы, следавацель маўчаў. Я спакойна чакала абяцанага біцця. На стале ляжала прэс-пап'е, дык я, не хочучы, падумала, што калі ён мяне зачэпіць толькі, дык я схаплю тое прэс-пап'е і трэсну яму па лобе і буду біцца з ім да апошняга. Аднак ад маіх ваяўнічых намераў выратавалі таго жытка ягоныя паводзіны. Ён нечакана спакойна на мяне загледзеўся і сказаў: «Ну, говорите, что вы хотите, я буду писать». Пасля асцярожна папытаўся ў мяне пра БНР, і я яму сказала неабходнае. Ён пісаў. Аб біцці болей не было мовы. Ува мне застаўся ранейшы дух адчайнай бадзёрасці. Здавалася мне, што я трапіла ў нейкі заапарк між дзікага звяр'я, где трэба выжыць і захаваць чалавечы воблік і лепш памерці, чымсьці гэты чалавечы воблік страціць. Мяне доўга не выклікалі. У камеры гулялі мы ў даміно. Я слухала апавяданні тых, якія сядзелі са мною, ім падабаўся захад. Хто быў там нават у цяжкія часы вайны, лічыў, што жыццё там куды цікавейшае. Мяне яны проста лічылі шчаслівай, казалі: «Вы хоць пажылі, панасілі прыгожую вопратку, бачылі людзей, а мы што, бедавалі ды працавалі». Мяне браў жах з іхніх слоў. Вартасць жыцця і яго цікавасць у маім паняцці не выміраліся гэтым. Гэта былі нездаровыя людзі, прагныя жыцця, яго радасцю за ўсялякую цану і за цану сумлення. Вышэйшых праўдаў і глыбейшых прычынаў існавання яны не ведалі. Гэтае толькі ведалі украінскія сялянкі з перасылкі ў Львове, і я моцна засумавала па іх. Мне было халадно, і я папрасіла са сваіх рэчаў нейкую драбніцу. На гэта трэба было напісаць заяву ў канцылярыю вязніцы і даць яе праз кармушку. Мне далі паперы, я па-беларуску напісала, што мне трэба. Якое ж было маё здзіўленне, калі мне вярнулі заяву з зацімкай, што па-чэску не разумеюць, каб напісаць па-расейску. Знача,
Беларускую мову палічылі ў Беларусі чэшскай? Ого, такога я не спадзявалася нават ад бальшавікоў. О, мая Беларусь, застагнала я шчыра. Мінчанам часам прыносілі перадачы, але ніякага візіту, ніякага ліста нікому не дазвалялася атрымаць, хоць бы ён сядзеў гады. Ніякіх чалавечых пачуццяў садысты не разумелі. Адзінае, што да іх даходзіла, гэта хваліць Сталіна і камунізм. Аб Леніне тады не ўспаміналі. Людзі ратаваліся гэтым. Не раз даваў мне Коган зразумець, што для мяне гэта не толькі ратунак, але і кар'ера. Я ведала, што іначай загуба сыну, мужу і ўсім нашым родным, але стаць супраць людскасці, адрачыся ад Хрыста і змяшацца з гэтым жудасным заапаркам я не магла. Мне страшны быў іх выгляд, а яшчэ страшнейшым здавалася тое духовае апусташэнне іх і адсутнасць у іх усяго лепшага ў чалавеку. Я не магла забыцца, з якой радасцю канстатаваў Коган, што ёсць дастаткова матэрыялу, каб асудзіць мяне. Знача, не цікавіла іх мая віна ці не віна. Ім быў патрэбны матэрыял для зняволення чалавека. О, гуманізм 19 стагоддзя, як далёка мы адступілі назад. Нарэшце мяне выклікалі. За сталом, поўным папер, сядзеў нейкі трэці следавацель, сядзеў і маўчаў. Прыбег Коган, сеў, гартаў нейкія журналы і бурчэў скрозь зубы, што ёсць 2 ўрады, 2 прэзідэнты беларускія за мяжой. Я маўчала, бо да мяне ніхто не звяртаўся, і ён выйшаў. Чужы следавацель прадаўжаў сядзець, а я супраць яго. Так мы прасядзелі дзень, безумоўна, моўчкі. Казалі мне потым, што гэта яны робяць на канцы следства з усімі, а я ўжо чаго не перадумала тады. І вось мой суд. Усе незвычайныя падзеі ў майго таты былі ў лютым. Ён любіў гэтага месяца. Я заўважыла, што я і гэта па ім аддзедзічыла. Я ведала, што судзіць мяне будуць не іначай, як у лютым. 7 лютага я выменяла за нейкую ружовую дэталь свае бялізны крыху папяросаў мужу, кусочак хлеба і кавалачак сала, тоненькі. Мяне пасадзілі ў знамянітае дасягненне савецкай культуры чорны варанок, прывезлі пад нейкі дом і ўвялі ў сярэдзіну. Была там загарадка для нас, лаўкі для некага, стол для суддзяў, вышэй крыху і на абадраных сценах вусаты «Отец народов». Было некалькі канваіраў. Адначасова амаль увялі майго мужа. Канваір адразу на яго абрушыўся, але я таксама груба, як ён адразу нахабніка прысекла, і ён, відавочна, спалохаўся мяне, бо замоўк. Увайшоў суд, нам загадалі ўстаць і сесці, і пачаліся абвінавачванні. Я ўжо дакладна не памятаю, але віна мая была камітэт самапомачы ў празе, а мужава тое, што ён быў у Слонімі па камандзіроўцы. Нешта гаварылі, а муж худы, страшны, без зуба наперадзе. На нікога не ўслухаўся, толькі паглядаў на мяне праз слёзы і шаптаў: «Мама, мамачка, вось я табе прынёс часнычок. Ён так падобны на ліллю, якія ты любіш. Думай, што гэта кветачка, лілля. 3 ж была гадавіна нашага вяселля. Я выпрасіў табе часнычок у баптыста». Я яму дала свае падаркі, і мы амаль не звярталі ўвагі, што гавораць да нас апрычнікі. Гэта быў Вярхоўны суд БССР пры ваенным пракурору. Сядзела там і нейкая баба, а прадседателем яго быў нейкі Шаўчэнка. Гэтае аднафамільства Гіцля і генія мяне бянтэжыла. Нарэшце далі мужу апошняе слова, і ён заплёўся ў словах, і пацяклі яму слёзы. Я штурхнула яго ў бок, але ён плакаў. Маё апошняе слово было злосным. Я ўспомніла смерць бацькоў і ўсю іх суровасць, несправядлівасць, амаль лаялася з імі, бо і гаварыць не было там з кім. Суд выйшаў, але не паспеў выйсці, як ужо вярнуўся назад. Знача, вырак быў ужо гатовы, і працэс суда быў суцэльнай камедыяй. Гэта ж амаль як у Гітлера, а той мандрэй, падумала я сабе. А нам чыталі вырак па 25 гадоў ІТЛ кожнаму, без канфіскацыі маёмасці з той прычыны, што ў нас яе няма. Мне падкасіліся ногі, але злосць і ненавісць да садыстаў вярнулі мне сілы. Я выслухала ўсё да канца. Бедныя людзі,
Бяссільныя стварэнні, падумала я. Убогая дзяржава мучаных і мучыцеляў, і другіх між імі няма. А той Шаўчэнка, між іншым, пачаў гаварыць. «Лариса, мы за воровские организации даем по 10 лет. Мы вас пересудим. Мы не имели бы места для вас, если бы вы были с нами, но вы с этими бандитами, вы пишите, мы вас пересудим». «Не, Катюга, я не буду з такімі, як ты». Суд адышоў, пачынала змяркацца, нехта паглядаў пад вокнамі. Нас з мужам пакінулі сядзець, прыціхлі канваіры, мы размаўлялі, успаміналі сына, але што скажаш у хвіліну страшэннай безнадзейнай разлукі, калі, адарваўшы сына, раздзяляюць цябе людаеды з сям'ёй, са светам, з культурай, з усім. Гэтаксама стаяць над магіламі, ад якіх адыходзяць у пустэчу. Нарэшце нас вывелі, нават канваіры зацемілі, што судзілі нас ні за што, але што тут не Чэхаславакія. Нас вывелі на заснежаную вуліцу. Гарэлі агні, мы ішлі разам, канваіры за намі. Дарога была як на Галгофу. Нечаму я папрасіла мужа, каб забыў пра мяне, што буду удзячная кожнай жанчыне, якая аблегчыць яго цярпенне і адзіноту. Смешна было думаць пра сябе перад адкрытаю магілаю. Хацелася толькі, каб другому лягчэй, каб лепей. Нябачна побач з намі крочыў сын. Імя яго мы не называлі, бо, здаецца, памерлі б ад гэтага. Нас прывялі пад нейкую вязніцу, дзе муж жыў ужо 3 тыдні. На мяне чакаў воран. Мы абняліся, я захісталася на нагах, як у буру. Завязлі мяне зноў у тую амерыканку. Начальнік вязніцы, адпраўляючы мяне на суд, сказаў мне, што дадуць мне 3 гады. Цяпер ён падышоў да мяне і сказаў, што хацеў, каб я была сільнай, таму махляваў. Я засталася сама, і думкі пра здзек над намі, пра сына, пра загубленае жыццё адымалі розум. У галаве стукалі словы «Где гора? Где боль свой денеш, паэтка Ларыса Геніюш?» Прыйшоў начальнік. Мне прынеслі мае рэчы. Земляк з Лазоў груба мяне вылаяў, і начальнік сам панёс мае рэчы да варанка. Мяне завезлі ў вязніцу для асуджаных, у нейкі быўшы палац з вежамі, і ўпусцілі ў камеру жанчын. Як я пасля разгледзела, земляк з Лазоў пацягаў шмат маіх рэчаў, а мужавыя скураныя светлыя рукавіцы, якія нечаму трапілі да мяне, дык знасіў да рэшты. Народжаная ў полі, выгадаваная ў полі, часта чужая паміж людзьмі, я магла б зусім шчасліва жыць, калі б толькі слухала голасу свайго сэрца. Яно мне падсказвала заўсёды непамыльную тактыку. А я часта пачынала думаць катэгорыямі другіх людзей, і гэта мяне вяло не туды, где трэба. У вязніцы я была сама, і ўжо не інстынкт, а выразныя сны вялі мяне, трымалі, папераджалі. Гэта не смешна, гэта сапраўды так. Перад арыштам снілася мне цэрква, і я ведала, што гэта тюрма. Нішто не магло мяне выратаваць. Бог адабраў розум маяму мужу, і гэта быў мой лёс. У пісаку, перад кожнай непрыемнасцю, папераджаў мяне заўсёды нехта з маіх памершых, асабліва перад допытамі. Мне снілася моя доля, даўгая рака, вада, дождж, і мы з Юрам наскрозь прамоклыя брыдзем і брыдзем па ёй. Раз мне прыснілася землетрасенне, і нейкая жанчына сказала мне, што разлучыць нашую сям'ю. Так жа і сталася. То ізноў бачу я ў сне мятлу і чужы збор законаў, і цераз вакно крыху відаць свет. Праясніцца вашая доля, сказалі мне, але судзіць вас будуць па чужых законах, выдадуць з Чэх. Мой чэшскі следаватель меў туберкулёз, быў худы, страшны, хоць малады. Аднойчы прыснілася мне, як ён прыйшоў у нашую камеру і кажа: «Доля ў нас аднолькавая. Я маю туберкулёз, а вы раны хрыстовыя». Гэта было ясна.
А ў Менску перад кожным цяжэйшым допытам збіраліся ля мяне мае бацькі, браты загінуўшыя, то крычалі на мяне, навошта сюды трапіла, то радзілі, то шкадавалі, то проста абступалі мяне навокал, заводзілі ў жлобаўцу ў хату сваю. Я заўсёды чулася не адна. Перад судом прысніўся мне, як і многім, старэнькі дзядок. Ён прасіў, каб не плакала, што сядзець буду 15-18 месяцаў, і насыпаў мне жменю кедравых гарэшкаў, толькі не хацеў, каб я іх лічыла. Пэўна, было іх столькі, колькі гадоў маяго сроку. Я не ўсе сны сяння памятаю, але яны былі амаль прарочыя. У камеры жанчын мяне сустрэлі вельмі міла. Многія аба мне чулі, накармілі мяне нечым з перадач, разважылі маё гора, бо самыя былі ў такім жа становішчы, і калі мы нагаварыліся, я зусім спакойна заснула, нягледзячы на паўстагоддзе маскальскага жудаснага падарунку. Мяне хутка забралі ад іх, бо я пайшла да лекара, і ён убачыў на маіх руках яшчэ аўстрыйскую, пэўна, каросту. Перакінулі мяне ў брудную камеру, дзе за абстрыжанай блатной дзяўчынай мазалі мяне нейкай серай. Пасля павязлі на этап. Я ўбачыла мужа, Яначка. Быдлячы, закратаваны цягнік вёз нас у бок Польшчы, у Брэст. Вялікая вязніца з чырвонай цэглы, якая ўмяшчала ў сабе тысячы зняволеных, увабрала і нас. Апошні раз я ўгледзела мужа, калі нас раздзялялі. Болей ужо я яго не сустрэла. Яго дарагая стрыжаная галава і вышчарблены зуб так і застылі ў памяці на даўгія гады. Паверхі і сходы вязніцы ў Брэсце. На адным з іх камера асуджаных жанчын, пераважна полькі, але ёсць і нашыя з групы Дэмаха і Раманчука. Гэта сувязныя, далі ім па 90, па 100 гадоў пакарання. Бярэцца найвышэйшая кара з усіх разам узятых іншых, дык ім па 25, як і нам. Мяне клікалі есці, памагалі хто чым мог. Я расказвала фільмы і розныя апавяданні, мяне любілі. Побач былі мужчыны, яны перастукваліся з намі і аднойчы паведамілі нас, што маяго мужа паклалі ў больніцу. Я так і прыпала да сцяны, і мяне на гэтым злапаў канваір. Начальство назначила мне 5 суток карцера. Жудасная адзіночка ў сутарэнні тюрмы. Пуста, толькі стоўб каменны, укапаны ў зямлю і холад. 20 дэкаў хлеба ў суткі і адзін раз на 5 сутак талерка жудаснай зупы. Побач крычаць ненармальныя людзі, крычаць неймавернымі галасамі, іх б'юць. Магу зразумець, што яны выліваюць сабе парашу на галаву, грызуць сцены, робіцца страшна, не магу зразумець, па што яшчэ мучаць яны ненармальных, ужо і так пакрыўджаных Богам, значы розуму ў іх ніяк няма, звяры. А час ужо бліжыцца да вясны. На шырокі бліскучы падаконнік асеў пыл, недзе зазванілі ў царкве на вячэрню, і праз закратаванае в акно прабілася вельмі яснае неба. Сонца яшчэ не заходзіць, сэрца маё перапоўніла прага малітвы, і я пальцам па чорным запыленым падаконніку пачала маляваць голаў Хрыста у цярновым вянку. Галава выйшла цудоўна, і кропелькі крыві быццам збеглі па святым яго твары. Абраз выйшаў вельмі харошы, быццам нехта натхнёна вадзіў маёю рукою, і мне пацяклі слёзы. У гэты момент з грукам адчыніліся дзверы, і раз'юшаны савецкі афіцэр схапіў мяне за шыю і пачаў раўсці, паказваючы на Хрыста. «Кто это? Кто это?» «Христос», кажу. Тут ён выразіўся на Хрыста такім жудасным, непаўтарымым словам, якое толькі можа прыдумаць абсалютнае бяссілле ўбогага твору ў змаганні з ніколі не дасяжнай яму веліччу духу. Паўтарыць гэтага не магу. «Еще 5 суток карцера дать ей за эти рисунки!» — енчуў няшчасны, стираючы рукавом шырокага бліскучага падаконніка голаў Хрыста. А за вакном званілі соладка званы, і бліжыўся дзень Хрыстовага ўваскрасення.
Той страшны чэкіст не раз пасля заглядаў да нас у камеру, падыходзіў, калі адвозілі мяне на этап і з лютай нянавісцю сычэў на мяне: «Касмапалітка». Яны прывыклі да ламання людзей на першы загад, а я пастанавіла да смерці бараніць свой духовы хрыбет, бо з паломаным хрыбтом няма чалавека. Мяне вярнулі ў камеру, і я паглядзела на чалавека, якога вялі разам, і які, бедны, адседзеў за мяне, бо гэта ён нам стукаў. Гэта быў сярэдняга росту мажны чалавек, лет, можа, 27. Мы з ім пасля сустрэліся на этапе. Называўся ён Лёша, прозвішча не памятаю, але чалавекам ён аказаўся харошым, таксама асуджаным на 25 лет. У камеры я доўга не пабыла, за тыдзень выклікалі мяне на этап. Звялі нас, тых, каго адпраўлялі, у вялікую залю. Майго мужа не было, сэрца замерла мне, бо думала, што ён усё ляжыць хворы. Не было ў каго папытацца, бо ніхто мне не адказаў бы. На этап ішло да сотні чалавек, між якіх толькі 3 жанчыны. Мяне зацікавілі ксяндзы. Гэта былі ксёндз Лазар і ксёндз Юзефскі. Ксёндз Юзефскі быў худы, высокі, крыху неспакойны. Наадварот, ксёндз Лазар з Брэста быў гаваркі, добрай думкі, быстры і, здавалася, вельмі харошы чалавек. Мы адчулі да сябе ўзаемны давер. Калі нам давалі хлеб і пару ложачкаў цукру на этап, дык чалавек, які мне гэты цукер мерыў, нейкім малюсенькім чарпачком памалюсеньку даставаў з мяшочка той чарпачок і гаварыў мне: «Ваш муж адпраўлены ў напрамку на поўнач ужо тыдзень таму. Усяго вам добрага». Значыць, муж быў здаровы, больш-менш, калі яго адправілі. Стала сумна. Муж быў худы, адныя косці, сапраўдная ахвяра бальшавіцкага здзеку. Я ведала, што ён няўступны і чэсны чалавек, і баялася, як ён дасць рады выжыць, бо характар у яго быў капрызны, а даверлівасць дзіцяці да людзей. Вычытваючы мае паперы, кляты той афіцэр яшчэ не забыўся мяне вылаяць. Нарэшце нас павялі. Пакідалі мы тую польскую новабудоўлю, якую яны выстраілі спецыяльна паводле ўсіх мадэрных правілаў, каб мучыць там усіх незадаволеных іх нялюдскімі адносінамі да нас, падняволеных народаў. Што ж, сядзелі там і яны, і мы, бо на іх месца паявіліся іншыя, якім таксама не хацелася бачыць свабоднымі Беларусі і Украіны. Вялі нас праз горад з мяшкамі, вузламі, а мяне яшчэ з чамаданамі, якія, праўда, нёс цяпер Лёша. Некалі ў празе я адварочвала голову, калі бачыла праз вокны трамвая, як гоняць гэстапаўкі яўрэяў з такімі мяшкамі. Тады я плакала, цяпер не. Самому мусіць лягчэй пераносіць мукі, чымсьці бачыць, як мучацца людзі. Насустрач нам ішлі людзі, нейкі пабедзіцель Европы. У даўгоях спадніцы на сяле афіцэрскай шынелі нёс пад пахаю цэглападобную буханку хлеба і, унурыўшы голаў, не паглядаў на нас, а нейкі малады канваір паглядаў на нас з жалем. Другія строга спаўнялі свой абавязак і, трымаючы адныя сабак, другія аўтаматы, гэтак, напэўна, гналі б свайго роднага бацьку. Мы пакідалі Беларусь, тую, па-іхняму свабодную краіну, з якой народ адвозілі куды хацелі на нечалавечыя мукі і якой усім маскальскім ботам моцна па-варварску, па-сталінску наступілі на яе кволае нацыянальнае горла і амаль не задушылі на смерць. Нас размясцілі ў знаёмыя ўжо мне апартаменты вагонзака, дапаўняючы намі ўжо і так поўныя клеткі. Мы з Нінай Камбэрскай, здаецца, з Менску, і нейкай другой цяжарнай жанчынай з-за Брэста трапілі ў клетку побач з ксяндзамі. Мы маглі гаварыць. Ксёндз Лазар знаў многа моў, праўда, ён не лічыў патрэбным на Беларусі ведаць беларускую мову, але гэта няхай яму прабачыць Бог, які даў пакуль што магчымасць цярпець беларусам за сваю свабодную будучыню, у якую мы цэлым сэрцам верым. Была каталіцкая Вялікая Пятніца, усе мы крыху пад гэтым уражаннем. Ксяндза судзілі на 10 гадоў, а за што ён нават добра не ведаў. Затое ён ведаў дзень свайго арышту яшчэ перад арыштам і ведаў дзень, калі яго пусцяць. Гэта ён ведаў з прарочага сну, з якога многа ўжо спраўдзілася.
Ля нас ехаў яшчэ другі Лёша. Як ён расказаў нам, яго схапілі, калі прызямліўся на Беларусі, скінуты з дэсантам. Так і быў яшчэ ў камбінезоне. Ехаў там яшчэ і харошы беларускі студэнт Борыс па прозвішчу. І так стварылася наша маленькая група. Мы стараліся дапамагчы сабе узаемна хоць словам, беглі да сябе заўсёды, калі нас вывозілі на этап з чарговай перасылкі. Ксяндза Юзефскага і цяжарную жанчыну высадзілі ля Гомеля ў Хальчы. Гэта быў лагер, як я пасля даведалася, спецыяльна для мамак. Гэта значыць цяжарных жанчын. Характэрны ён быў тым, што там умірала 90% народжаных дзетак зняволеных жанчын. Там, як і ў іншых месцах, где былі такія дзеткі, заўсёды нейкая сястра, супрацоўніца КГБ давала ім часам па парашочку. Гэты парашок выклікаў усе сімптомы запалення лёгкіх, жаўцізну тварыку, і дзіця памірала. Гэта я чула часта. Была там адна беларуска, жонка яўрэя. Яна мне казала, што яе сынок выжыў толькі дзякуючы таму, што быў яўрэем. Яго глядзелі, і муж яе хутка дзіця забраў. У другіх лагерах дзеткі так паміралі, калі іх меліся з лагеру забіраць сваякі. Маюць, напрыклад, прыехаць па дзіця, і вось паўтараюцца усе сімптомы запалення лёгкіх, і дзіця да прыезду па яго канае. Адна хорошая расійская жанчына Шура, прозвішча не памятаю, якой муж хірург пазбыўся розуму, калі яе цяжарную забралі, казала мне, што і з яе дачушкаю зрабілі таксама. Калі радзіла яна, дык разрывы вялікія, якіх такая менавіта медсястра загадала не зашываць, бо быць жанчынай ці быць маці болей зняволенай не прыйдзецца. Шура, высокая, прыгожая, маладая, заўсёды сумная, ўсё хварэла далей па-жаночаму. Так жа рабілі на поўначы, і мужчыны прасілі нас лічыць, колькі бедных дзетак памерла. Яны гэта ведалі. Нас вязлі далей. Першай вязніцай, где мы трапілі па дарозе, была вязніца ў Арле. Калі забіралі ў капцёрку мае рэчы, дык паведамілі мне бытавікі зняволеныя, якія там працавалі, што сюдой праехаў ужо нехта геніюш-доктар. Я падзякавала за вестку. Знача, Яначку вязуць на поўнач. У Арле увялі нас з Нінаю дзеравяную вязніцу ў камеру, поўную жанчын. Стаяла там неймаверна вялікая дзеравяная параша, па берагі поўная, адпаведна араматная, і жанчыны былі большасцю зусім абарваныя, хоць пару было і апранутых лепей. Сустрэлі яны нас вельмі сардэчна, да слёз цёпла, як нідзе болей. Падзяліліся хлебам і нейкімі ляпёшкамі з бульбы, і яшчэ нечага, якія цяжка было раскусіць, але раскусіўшы, ўжо нейк было можна жаваць. Многія з іх сядзелі за самагонку, якую гналі з буракоў, каб пракарміць дзяцей, бо мужыкі не вярнуліся з вайны. Яны былі радыя хоць тым, што маюць тут хлеб, і плакалі толькі па дзецях. Жанчыны гэтыя зусім змірыліся, лічылі сваю зямлю няшчаснай, як пад татарскім ігам, і час акупацыі, жудасны час акупацыі, лічылі лепшым часам свайго нялюдска суровага жыцця, бо маглі тады сеяць і жаць на сваім. Яны нічога не баялись. Сярод іх былі і дзве настаўніцы з Арла, і жонка прадседателя калгаса, якая, калі я ад'язджала, дала мне 10 рублёў на дарогу, можа спатрэбіцца. Сядзелі яны таму, як казалі, што нехта сядзець мусіў, доля выпала на іх. Апрача іх былі там немкі з Паволжа і татаркі. Гэтыя дзяўчаты уцяклі з месца, дзе пасялілі іх народы. Далі ім за гэта па 20 гадоў катаргі, і ўсіх іх, як я пасля даведалася, павезлі на Воркуту. Пабыўшы ў іх пару тыдняў, мы папрашаліся з гэтымі амаль святымі жанчынамі. Нас выклікалі далей. Наша малая групка зноў сустрэлася ўся на этапе, і мы маглі крыху пагаварыць. Ксёндз тут адсвяткаваў свае святы спакойна. Гэта ў Вялікую пятніцу, у вагонзаку, калі мы з ім гаварылі пра сценку, падышоў да яго афіцэр і папытаўся, за што ён, абманшчык, які адурманьваў народ, дастаў срок. Па графіку, кажа ксёндз. Падышоў графік, і мяне ўзялі.
Дык вось ідзі цяпер памый падлогу ў карыдоры, навучыся працаваць. Я ўмею ўсё рабіць, сказаў ксёндз, а вось вы, акрамя насіць пагоны і мучыць людзей, больш ні на што не здольныя. Афіцэр закусіў губы, і калі бедны ксёндз Лазар вымыў той карыдор уздоўж усіх закратаваных клетак з намі, з вярочкамі, яго далі ў карцер, бо і там ён быў таксама. Дык ксёндз нам, сустрэўшыся, казаў, што не было там так страшна, ён спаў там, а ў клетачцы ля нас сядзела іх болей 20, адзін на адным, і яму было горай. Нас зноў пасадзілі недалёка, і мы між сабой час ад часу перакідаліся словам. Ва ўборную пускалі нас рэдка, а то і не пускалі даўжэйшы час, што было асабліва пацешна для канваіраў, і яны адпаведна каментавалі спех няшчасных і далей здзекваліся з ксяндза. Нас прывезлі ў Горкі, у так званую дачу Салав'ёва, здаецца, так называўся галоўны кагабіст там. Мы доўга чакалі, пакуль нас там прымуць, размесціць, бо зняволеных назбіралася многа, асабліва блатных. Нейкая пара ўжо прымасцілася ля нас і распачала навачох ва ўсіх самай апошняй інтымнасці. Лёша папрасіў нас не абарочвацца ў той бок. Борыс дастаў са свайго убогага чамаданчыка 2 шпулечкі нітак і прасіў, каб я іх узяла, што спатрэбяцца. Дзяліліся мы ўсім, чым маглі. Нарэшце папрашаліся, нас павялі асобна. Мы жадалі сабе толькі, каб яшчэ нам сустрэцца. Ах, гэты Горкі, кляты Горкі! Там і шманалі нас не па-людску. Гэта быў амаль гінекалагічны агляд няшчасных ахвяраў, праз брудных і грубых надзорак. У камерах былі розныя людзі. Адна сярэдніх гадоў, залатавалосая немка з Кіева, Эльза, вельмі міла мяне сустрэла. У падзяку я ёй сказала, што знаю Міціных з Кіева. Міціны былі адзіныя людзі, якіх я ведала з Кіева, і яны аказаліся самымі блізкімі сябрамі Гольдена Эльзы, як яна сябе называла. З Міцінамі я пазнаёмілася ў Празе. Яны ўцякалі ад сваіх суродзічаў, якія паспелі ім уесціся ў косці. Сама Ксеня Міціна, здаецца, была сваячкай нямецкага кампазітара Шумана. Яе дачка Галіна была вельмі добрая піяністка. Мне давялося быць сведкам на яе шлюбе ў Празе і разам з мужам і сынам гасцямі на іх скромным ваенным вяселлі. Эльзе я мела што расказаць, і яна была шчаслівая пачуць пра сваіх сяброў. У камеры была яшчэ украінская студэнтка Люся Васількоўская, ціхая гэтая дзяўчына з усходняй Украіны, як я даведалася, была стукачкай у лагеры. Не ведаю, ці яна была ёю ўжо тады у Горкім, што ж зусім магчыма. Нас выводзілі на прагулку па нейкім падобным да замкавага дзядзінцы. Люся трымалася заўсёды мяне. Яна мне не прыпала да сэрца. У паветры чулася вясна, і неба было вельмі светлае. Мне пасля болей года вязніцы асабліва хацелася быць вонку. Нарэшце нас выклікалі зноў на этап, мяне і Люсю. Этап збіраўся вялікі. Я вачыма шукала сваіх этапных сяброў. Нікога не відно было. Як я пасля даведалася, абодвых Лёшаў і Борыса павезлі ў шахты на Варкуту. Нарэшце сярод натоўпу блатных я ўбачыла ксяндза Лазара. Ён быў на сябе непадобны. Капялюш яго быў у дзірах, пальто абарванае, а на нагах ужо не чаравікі, а нейкія жудасныя хадакі з гумы. З плечаў звісала пустая торба. Ксёндз, убачыўшы мяне, бег, нягледзячы на крык надзораў. Яго вочы блішчэлі радасцю, што ён хоць некага з нас убачыў. Голас ксяндза дрыжэў стрыманым плачам. Ён выйшаў з пекла і ўбачыў зноў людзей. Бедны не мог паўтарыць той жудасці, якую перажыў у камеры блатных, якія і абабралі яго, і раздзелі, і здзекваліся над ім. «Я, ксёндз, — сказаў ён, — я ведаю грахі людзей, іх падзенне на дно, але аб такім, што я тут убачыў, я нікому не магу надсказаць, настолькі ўсё жудасна. Я аб падобным не чытаў і не чуў. Цешыць толькі тое, што такая моладзь у найстрашнейшага ворага людскасці, якога яна і знішчыць».
Жаль было глядзець на беднага ксяндза, якому так дасталася. Казаў, што хацеў клікаць надзірацеля да кармушкі, схапіць яго за чуб і малаціць галавою аб дзверы, каб яму да 10 гадоў сроку дабавілі яшчэ 15, як усім парадачным людзям, бо ў падобным таварыстве савецкай моладзі з 10гадовымі срокамі ён не выжыве. Ён шчыра зайздросціў нам 25гадовага сроку. Нас павезлі далей. Рэчы нашыя былі ў канваіраў недзе, і вось яны агледзелі мае чамаданы, якія запрапанавалі мне аддаць, бо забяруць усё роўна. Мне далі рэчы, каб пералажыць у мяшок, які пашыла мне дарагая, прадбачлівая матанька Марта. Вечарам, нешта расказваючы, выкрала блатная яшчэ сукеначку з таго мяшка, але мне ўжо было ўсё роўна. Начальнік канвою сказаў мне, што ўжо вёз сюдэмі майго мужа, што ён трымаў на каленях нейкую немку. Гэта вечны трук усіх кагабістаў, якія жуюць і перажоўваюць гэтую тэму ў розных варыянтах, брудзяць усякае пачуццё брудным дотыкам сваіх крывавых рук. Пасля той начальнік стаў ля нашай клеткі і пачаў пяяць панылыя расейскія песні. Выў гэтак не пераставаючы, да поўначы, відно, і самому было нялёгка. Адно бачыць 1000 зняволеных людзей, а тут цягнуць іх яшчэ на страшную поўнач. Некаторых зняволеных высаджвалі па дарозе, іншых набіралі. Цяпер ужо суцэльны цягнік быў з вагонзакаў. Гэта галіна прамысловасці гандлю людзьмі была найлепей арганізаваная ў Савецкім Саюзе і пастаўленая на першае месца. Там недзе амерыканцы арганізоўвалі дапамогу людзям пасля вайны ці сваю магутную прамысловасць. Што ж, каго Бог хоча пакараць, розум адыме. Нарэшце нас прывезлі ў раскінуты нейкі дзеравяны горад і выкінулі на вуліцу, з якой павялі строем па 5 чалавек у такую ж дзеравяную вязніцу. Здала я тут свае рэчы ў капцёрку, але пра мужа тут не чулі. Значыць, затрымалі яго недзе на перасылцы, але калі трапіў на гэты шлях, значыць, дагоніць мяне, альбо перагоніць. Камера, у якую нас прывялі, была невялікай, а ў ёй бітком набіта людзей. На нарах, пад нарамі, усюды на падлозе пальцам не ткнуць. На этап трэба добра апранацца ў найлепшае, а то блатныя ўсё выкрадаюць. На гэты раз і я адзела свой шэры ангельскі касцюм, пальто і каптурык. Стаяла я ў куце ды думала, где можа быць мой муж? Падышла да мяне маладая полька і паклікала да нараў, на якіх размясцілася большае таварыства. Выдзялялася жанчына крыху ўжо сівая, з прыгожым арліным профілем, у лагерных лахах і жудасных чунях на нагах, але, нягледзячы на гэтае, самае шляхотнае з выгляду, з усёй гэтай пакутнай чалядкі. Яна запыталася ў мяне, хто я, якой нацыянальнасці. Я адказала, ці ж не ўсё роўна. Мяне ўпарта дапытваліся далей, тады кажу, маю народнасць вы, палякі, не прызнаеце, не любіце. Я беларуска. А як вас зваць? Хто вы? Ну, гэта вам нічога не скажа. А можа, сказала пані Гражына Ліпінская, тая самая шляхотная жанчына, з твару якой свяцілася сіла і боль. Я назвала сваё імя, і пані Гражына аж ускрыкнула: «Дык вы ж нашая паэтка!» І пачалася ўжо гутарка аб усім. Пані Гражыну вязлі з поўначы ў Караганду, нас на поўнач. Яна мела дасканалую памяць і расказала мне, хто ўжо ў мінулым вяку ехаў сюдэмі, гнаны маскалямі пасля паўстанняў. Гэта ж быў Кіраў, старая страшная вятка, праз якую пехатою гналі некалі няшчасных нашых продкаў, такія ж, толькі цяпер яшчэ болей адзічэлыя, нялюдскія маскалі. Я даведалася ад пані Гражыны, што з намі тут знаходзіцца і генерал Вайцяхоўскі, якога таксама вязуць у Караганду. Вечарам пані Гражыну і палову яшчэ перапоўненай камеры выклікалі на этап. Мы абняліся. Перад тым у пальто зашыла пані Гражына мне свой адрас. Яна была разумным, практычным вязнем.
Яе адрас я перахавала да асвабаджэння. Ён выпаў у мяне ў дома з парванага ўжо пальта. Я засталася на нарах са знаёмай пані Гражыны, маладой жанчынай, здаецца, з Беластоку, якая расказала мне, чаго не паспела сказаць пані Гражына, аб тым, што 300 полек пасадзілі за АК, і што ў час акупацыі пані Гражына была ў Менску галоўным прадстаўніком лонданскага ўраду Польшчы. Значы, і ў вайну не толькі сваю тэрыторыю, але і нашую яны ўжо намерваліся забіраць пасля немцаў. О, край мой! Столькі ворагаў разрываюць цябе на часці, забыўшыся аб тым, што і ты маеш нарэшце права быць вольным. Пані Гражына, праўда, гаварыла мне верш аб тым, што Беларусь — гэта сястра Польшчы, але я з практыкі ўжо ведала сваяцкія адносіны Польшчы да нашага народу. Гэта было жудасна. Ну, а цяпер яны і мы былі поўнасцю ў кіпцюрох ГПУ, як пісаў некалі Аляхновіч, супольны вораг — гэта ўжо прычына, каб не сварыцца. Цераз тыдзень нешта нас павезлі далей. Усё пусцей і пусцей было на гарызонце, пагінулі гарадкі, вёскі, і толькі тырчэлі вострыя вярхі ялінаў, абсёбаныя вятрамі і пургой. Тырчэлі штораз часцей у гэтай пустэчы вышкі, вышкі, і толькі вышкі падымаліся ўжо па абодвух баках дарогі, а лясы рабіліся ўсё ніжэйшыя, а вярхі ўжо зусім без галля, усё меней і меней бярозаў, адны худыя сасонкі і яліны. Так нас привезли на Інту, у комі АССР. Ксёндз ехаў разам, мы маўчалі, бо тое невядомае, што чакала нас, спаралізавала надсловы. Нарэшце брыдзем мы па снегу і лужах, ужо май, недзе палова яго. Канвой з сабакамі гоня нас, як быдла. Валочым свае мяшкі. Стаємо перад брамаю, чытаюць нашыя прозвішчы. Мы мусім адказваць сваю стаццю, срок і абавязкова канец сроку. Гэта ўжо такі азіяцкі здзек, каб кожны памятаў, як доўга будзе так валачыцца па тундры з кіркою і ломам, гнаны канваірамі і іх адпасвеннымі аўчаркамі. Мне канец сроку прыпадаў на 73 год. Але ўсё ў руках найвышэйшага. І даўно тыя, якія нагарадзілі мяне гэтым падаркам, самыя гніюць ужо ў непасвянцонай зямлі. Адчынілі браму, нас сустрэла начальства. Здалёк прыглядаліся нам брацця па долі, бо кожны этап прыносіў новасці. Мы сумна пераглянуліся з ксяндзом. Нашыя рэчы ўжо выкідалі на дарогу, у балота. Мая ружовая і голубая праская бялізна не закрыла на гэты раз майго скарбу, які я перавезла праз усе этапы цудам, чэшскую Біблію. Яе схапіў начальнік лагеру, яўрэй Шапіра, і пачаў верашчаць, што сюды прывезлі працаваць, а не маліцца. Ён злосна гартаў маю дарагую кнігу і ненавісна трымаў яе ў руках. Але раптам убачыў на зямлі крыж ксяндза Лазара, яго кніжку маліцвеную і яшчэ нейкія рэчы, належныя званню ксяндза, яго служэнню. Тут малады, аблезлы і выжаты ўжо са ўсяго чалавечага Шапіра амаль пырскаў сліною, бясіўся. Ксёндз спакойна сказаў яму, што, забраўшы маліцвенныя рэчы нашыя, не забярэ вялікага вечнага Бога з нашага сэрца, і ён будзе з намі. Я бачыла пасля закручаныя парашкі ў лісточкі мае чэшскай Бібліі і іншых маліцвенных кніг. Што ж, у бандытаў і злодзеяў ніколі нічога не было і не будзе нават паперы на аспірын. Мяне завялі ў баню з другімі жанчынамі. Усе мы былі да касцей схуднелыя, замест грудзей віселі ў жанчын убогія мяшочкі жоўтай скуры. Праз усе этапы цягалі нас у тыя іх бані, где мікраскапічным выданым кусочкам мыла, якое не мылілася, велічынёю з гарбатную ложачку, мы ў прысутнасці нейкіх заўсёды мужчынаў шаравалі халоднай часта вадой свае косці і скуру, ні на што не звяртаючы увагі. Мы атупелі да іх наваколля, ці проста не лічылі іх болей людзьмі. Нас развялі па бараках. А баракаў было там поўна, вузкіх і даўгіх, у чэраве якіх мясціліся
на двайных нарах адзін на адным сотні людзей. Ноччу варочаліся на другі бок усе разам, бо цесна было не павярнуцца. Ніякіх простыняў, давалі сеннікі са стружкамі і малымі калодкамі, і такія ж са стружак падушкі, як мерцвякам. Есці нас вадзілі ў сталовую строем, дзе ў жалезных місках давалі нам страву вельмі мала лепшую, а то і горшую, як у тюрме. Ложак не было. Нехта падышоў да мяне і запрапанаваў прадаць ложку за пайку хлеба. Я аддала сваю пайку, а сама села на дварэ і піла паветра. З беларусовых я нікога не сустрэла. Да мяне падышоў адразу пасля этапу чэх. Пасля падыходзілі і другія чэхі, якія выпытваліся пра Прагу. Мая печань, даведзеная да апошняга менскім лекарам пінем, зноў пачала дакучаць. Мяне паклалі ў лагерную больніцу. На дварэ была завіруха, холад за вокнамі, а я пакуль што ляжала, даставала гарэшак, масла, часам кусянятка белага хлеба, як належыць хворым. Нейкі малады латыш усё мыў там падлогі, ён лічыў сябе шчаслівым, бо ў шахтах куды горай. Даведаўшыся, хто я, ён адкрыта гаварыў аб тым, што яны нам некалі забяруць Віцебскую вобласць, а я яму даказвала, што амаль 100 000 беларусаў летгальцаў і іх тэрыторыю ўжо найвышэйшы час вярнуць нашаму народу. Як жа хочацца кожнай казяўцы адарваць хоць кусок ад Бога на нашай зямлі, як несправядліва такое. Здавалася мне, што адна толькі стаю супраць здзекаў над намі, і таму мушу быць і разумнай, і хітрай. Трэба мне многа бачыць, моўчкі перажыць усё, што выпадзе на долю, і кожны свой дзень, кожны свой крок ахвяраваць Беларусі. Смешна. Адна хворая жанчына і ўся дзікасць бесчалавечнасці супраць мяне. Лячыў мяне зняволены доктар-паляк. Прозвішча яго не памятаю, пачыналася з А. Быў гэта, на маю думку, яўрэй малады і вельмі паважаны. Аднойчы ён затрымаўся ў нашай палаце, паклікаў мяне да вакна і паказаў на небасхіле цёмна-сінія контуры Урала. Моўчкі я на яго загледзелася, доктар казаў: «Трэба нам выжыць, ворага трэба перахітрыць, бо так толькі можам выратавацца і выратаваць ад няволі людскасць. Павязуць мяне згэтуль, і там будзе мужчынскі лагер, першы ОЛП, з якім належыць мне наладзіць лучнасць, каб працаваць». Мяне выпісалі, у бараку было дзіка і халадно. Памалу я пачынала звыкацца са сваёю доляй, пазнаёмілася з літоўкамі і услухалася ў іх малітвенныя спевы, то ў дэталі жудаснага следства над імі. Зноў цесна збліжылася з украінкамі, асабліва самымі беднымі простымі жанчынамі, якія цвёрда трымаліся абычаяў, праўды свае веры. Нікога не баяліся і нічога ад ворагаў добрага не чакалі. Аднойчы ў барак прывялі высокую тонкую яўрэйку з этапу. На плячох у яе быў непамерна вялікі да яе фігуры мяшок, з якім яна змагалася, каб зняць. Я падышла і памагла ёй. Гэта была Камунэла Маркман з Грузіі, таксама са срокам 25 гадоў ІТЛ. Мы разгаварыліся, але яна хутка перапрасіла мяне, што мусіла знайсці тут адну пісьменніцу, жонку доктара з Чэх. Значы, яна шукала мяне. Я да сяння няпэўная, ці ўжо тады не была яна, як і Люда Васількоўская, заангажаваная і прыстаўленая да мае асобы праз КГБ. Яна ўзялася мне расказваць, як толькі што ехала з маім мужам і абяцала яму мяне знайсці. Мужа павезлі на Варкуту, гэта за 300 кіламетраў далей, на поўнач. Стала нейк безнадзейна, нясцерпна цяжка. Не зрабілася лягчэй, калі выклікалі нас усіх на праверку на двор. Дагэтуль па 2 разы на дзень строілі, лічылі і правяралі нас па бараках. На дварэ была слякаць, холад, балота па косткі. Навокал вялікага чатырохкутніка гэтага асаблівага паселішча былі старанна і ўмела на роўных высокіх стаўбах нацягнутыя драты. 2 рады стаўбоў, і на іх наезжаная, роўная, густая пярэпляць калючага дроту. Між радамі стаўбоў гладка, як на асфальце, ні травінкі, ні камячка, каб лягчэй было попкам кадваірам, якія дзень і ноч красаваліся на вышках, заўважыць эвентуальны пабег. Пабегаў там, як правіла, не бывала.
Тундра, балоты, жудасная адлегласць ад людзей, драты і палкі адданых Сталіну тупых канваіраў учэпіста спынялі наш кожны крок. Вось пачалі нас выводзіць на тую праверку. Ішлі мужчыны і жанчыны, юнакі і дзяўчаткі, амаль школьніцы, бабусі старэнькія, дзядкі на схіле гадоў. Цягнуліся калоны сініх, худых людзей. Ніколі я не думала, што тыя баракі змаглі ўціснуць у сябе такую колькасць няшчасных. Падаў снег з дажджом, і некалькі тысячны шнур людскі, пастроены па пяцёрках, праз 4 гадзіны, пакуль усіх далічыліся, таптаў і таптаў рэдкае месіва з балота і снегу, амаль так, як яшчэ нядаўна ў Асвенціме і Майданаку. Навука Гітлера не пайшла ў лес. Што будзе, куды гэта дойдзе людскасць з такімі шляхамі, пад такім кіраўніцтвам партыі і адзінак? Я не могла забыцца аб адной беларускай жанчыне на этапе. Ёй было 93 гады, але яна была кулачка, якой дзеці кулакі не ўзялі з сабою на высылку. І вось бабусеньку у даўгім кажуху, але яшчэ даволі крэпенькую, каб залезці ў вагон, гналі цяпер недзе за дзецьмі. Баюся, што сканала яна на адной з перасылак, як і іншыя. Некалі ў Празе я, вечны народнік, часам абуралася за лішняй цывілізацыяй, якая забівае ў людзях здаровыя інстынкты зямлі. «Юбер культывірт», казалі на гэта немцы. Вось цяпер я магла не тужыць па падобным. Перада мною быў найстрашнейшы тэхнікай і сталінскімі ідэямі падмацаваны прымітывізм, які не сніўся нават ардзе Джынгісхана. Калі вецер данёс да мяне з-за рогу барака малітвены спеў 2 дзядкоў, я расплакалася.